Итак, здаецца, мяне павінна быць чутно. Так. Посылки пораскидаю. И будем починать. Ссылки пораскидаю. И будем починать. Так, гук есть на струне. Так, на Discord закинул. Так. Твиттер. Есть. Так. Куди jeszcze? Так, jeszcze у телегу треба написать. Телега есть. Так. И я теперь так само есть. Выключим светло. Как мне в очи не палило. Ну что ж, шановное господарство, я вітаю вас на нашем традыцыйным суботнім стрыме, на якім мы з вами размаўляем і глядзім ваши замоўленыя відэа. Так бы мовіць, віцебскі маргінез размаўляе з вами, адсылаючыся да назвы вядомай тэлеграм-суполкі. Напишите тыя, хто ўжо далучыўся, як мяне чуваць. Так, ці выводзіцца ў нас чат, гэта таксама пытанне, таму што я ўжо бачу паведамленне, а на экран яно не вывелася. Так. А не, вось вывелася. Цудоўна. Такс. Акрамя таго, што я чытаю паведамленні ў чаце, я зараз пастаўлю відос, які быў замоўлены яшчэ мінулым разам. Гэта быў відос з каналу EMBay альбо IMBay з пазняком. Так, 12.11 тайм-код. Ось, карацей, праграма сёння такая. Глядзім відэа, вы пішаце паведамленні ў чат, я на іх адказваю. Калі не будзе відосаў, то, мабыць, кагосьці паспрабую закінуць у канфу. І хто не ведае, спасылкі ўсе ў апісанні, донаты, калі вы ўпершыню, скажам, глядзіце стрым на ютубе,
Ёсць яшчэ іншыя соцсеткі, Telegram, Twitch. На Twitter можете подписаться, на Инсту. Ну і долучайтеся да серваку ў Дыскордзе. Ну і, дарэчы, я звяртаюся таксама і да тых, хто глядзіць у запісе стрым. Можете яшчэ подписаться на Patreon. На Патреоне я выкладаю стрымы з Твічу. І там ёсць подпіска як платная, так і бясплатная. Таму карацей разберацёся. Там все просто. Такс. Ось. Пазняк ужо адчыніў рот і гатовы вас з'есці. Таму я на вашым месцы хутчэй бы данаціў. Іначай, па-першае, вы можете не паспець замовіць відэа, якое вам хочацца, таму што вас з'есці Зянон Пазняк. А па-другое, мабыць, калі вы заданаціце, Зянон Станіславович перахоча вас з'ядаць. Хто можа пераканаць мяне ў гэтым, паспрабуйце зрабіць гэта ў чаце. Так, ну што, дзед, як заўсёды, не звар'яцеў. Дзед не звар'яцеў. І паступова маладыя пакаленні беларусаў, якія пра Пазняка ведаюць толькі з так званых незалежных СМІ, якія своечасова патлумачылі моладзі, што насамрэч дзед не мае ніякай рацыі, што не існуе агентуры, не існуе расійскага ўплыву, КДБ ў Расіі не кіруе краінай, не кіруе дзяржавай, не пранікае ва ўсе інстытуцыі, і што гэта таксама не тычыцца беларускіх інстытуцыяў, беларускай апазіцыі, любой апазіцыі у постсавецкай прасторы. Не, гэта ўсё вар'яцтва, вядома. Вельмі добра, што маладому пакаленню гэта своечасова патлумачылі. Але з цягам часу маладыя людзі, яны будуць усё больш і больш, частка прынамсі з гэтых маладых людзей будзе ўсё больш і больш адыходзіць ад мейнстрыму антыпазнякоўскага, таму што прадказанні Пазняка яны акурат зараз пачынаюць збывацца ўсе, абсалютна ўсе, пачынаючы з вайны Расіі супраць Украіны і скончваючы раскрыццём апазіцыйнай агентуры тыпу Мельнікава і тыпу Котава, тыпу ўсіх тых палізняволеных, ну, не ўсіх тых палізняволеных, вядома, але ўсіх тых палізняволеных, што даюць інтэрв'ю зараз ва Ўкраіне, выказваючы фактычна не тое, што пра ўладныя пазіцыі лукашэнкаўскія, а літаральна пра пуцінскія. Частка людзей будзе гэта разумець і пачынаць сумнявацца ў тым, што Зянон, што дзед звар'яцеў, але іншая частка, яна будзе коўпіць гэты момант нейкімі іншымі метадамі рацыяналізацыі, каб усё роўна дзед апынуўся вар'ятам, нягледзячы на тое, што ўсё, пра што ён кажа, у рэшце рэшт збываецца. Ну, хто б мог падумаць, што псіхалагічныя механізмы абаронныя, яны будуць у гэтых людзей працаваць менавіта так. Магчыма, тут нават ёсць некаторая карэляцыя з IQ. Хаця у некаторых людзей проста на нейкім чыста эмацыйным узроўні ідзе непрыняццё ўсіх рэчаў, якія выдае Пазняк у сваіх спычах. Калі заўтра Пазняк выйдзе на плошчу і скажа, што неба блакітнае, то яго ўсё роўна назавуць вар'ятам і паставіць які-небудзь дыягназ, магчыма, як Шчыгельскі Лукашэнку, каб можна было ўпісаць Зянона Станіславовича ў сваю карціну свету. Малако будзе, блядь, я забыў пра малако. Не будзе малака, не будзе. Сёння малака не будзе, блядь, я забыў. Як тобі політика Брауна щодо Менор? Менор? Я не ведаю, што такое Менор, шчыра кажучы.
Брауна ты маеш на ўвазе Гжэгожа Брауна? У мяне ёсць такое падазрэнне, што у Брауна ў прынцыпе няма ніякай палітычнай ідэалогіі, палітычнай праграмы, то бок яна ў яго ёсць, вядома, фармальная, але ён не асабліва працуе над яе рэалізацыяй і, ў прынцыпе, прасоўваннем у масы. Браун заняты проста тым, што ён грае на ненавісці ў бок усялякіх нацменшасцяў, тыпу украінцаў і габрэяў. У выпадку з габрэямі гэта нават не рэсентымент у бок меншасцяў, гэта рэсентымент у бок у бок знешні, такі, ведаеце, знешняй палітыкі. Ёсць моцныя гэтага свету, і мы іх ненавідзім за тое, што яны моцныя. Ну і проста за тое, што яны габрэі, урэшце рэшт. Мы ж размаўляем з вамі пра Гжэгожа. Малако не купіў, вось што шкада, сапраўды, можна было б пачаць сённяшні стрым з тэсту параўнання. А на гэты момант у мяне толькі польскае малако ёсць у халадзільніку, а украінскага не маецца абсалютна ніякага. Такс. Нагадваю, мы зараз будзем глядзець відос з каналу хэштэг EMBY, называецца «Пазняк», пра хейт Трампа, Лимонова і Зянон Хоп. Давайте, погнали. А вот гэта гнюсненькая, это тиктокаўская, гэта стварае цэлую катэгорыю людзей, маладых, якія думаюць, што ну так і ёсць. Вот. Зянон Пазняк з'яўляецца адным з самых вядомых палітыкаў у найноўшай гісторыі Беларусі. А лепшы даведнік па ёй – гэта моя кніга «Хэштэг AMBY» з пасылкай для набыцця кнігі ў апісанні да... Тобі не страшно ходити в укрмагазини? А чого мне там пужаться? Вядома, я могу спужаться якой-небудзь засушанай рыбы, просто паглядзець на то, як гэта выглядае, таму што жывучы ў Польшчы, можна прыстасавацца да таго, што палякі не ядуць сушаную рыбу, адпаведна, яны не глядзяць у гэтыя засушаныя рыбіныя вочы, не адчуваюць таго лаўкрафтаўскага жаху ад кантакту з марской цывілізацыяй, хоць нават і ў такім забяспечаным, знерухомленым выглядзе. Але не разумею, чаго яшчэ можна там баяцца ва ўкраінскіх крамах у Польшчы. Вялікіх цэнаў можна таксама спужацца, бо украінскія крамы ў Польшчы яны працуюць для наёба, уласна кажучы, украінцаў, бо палякі не вельмі часта ходзяць у падобныя крамы, ім не цікава. А вось украінцы самі, якія настальгуюць па ўкраінскіх прадуктах, украінцы, беларусы, яны ходзяць ва ўкраінскія крамы досыць часта, насамрэч. І ходзяць туды наёбвацца, то бок калі хтосьці ходзіць туды, каб купіць прадукт, які ёсць у польскай краме, проста звычайныя закупы, то ён наёбаны, таму што там усе прадукты прадаюцца з нацэнкай, нават калі яны не ўкраінскія. Якая-небудзь кола, энергосы, чыпсы і іншая хуйня, якая можа быць не ўкраінская, яна ўсё роўна прадаецца з нацэнкай для ўкраінцаў. Украінцы, яны наёбваюць украінцаў, калі прыязджаюць у Польшчу. І не толькі гэта тычыцца прамога наёбу праз усялякія тэлефонныя махлярствы, што табе тэлефануюць, там недзе ёсць нейкія базы даных эмігрантаў, я сам пастаянна атрымліваю гэтыя званкі, уже не ведаю, хто там іх прадае, гэтыя нумары замежнікаў, але па ўсіх нумарах замежнікаў, то бок беларусаў і украінцаў у першую чаргу тэлефануюць украінцы, прадстаўляюцца працаўнікамі банкаў ці яшчэ якой-небудзь дрысні, і спрабуе наебаць угоя. Вось адбываецца гэта не толькі на такім узроўні, але і
з дапамогай украінскіх крамаў. Я асабіста купляю ва украінскіх крамах толькі сала, ды і ў прынцыпе складана нешта іншае ўзгадаць. Адзін раз купіў там згушчонку, адзін раз, мабыць, купіў там пельмені украінскія, але я б не сказаў, што гэта нейкі делікатэс, які варты таго, каб згубіць лішнія некалькі злотых. Гэта хутчэй лекаванне ностальгіі для постсаўкоў. Тыпу там можна купіць доктарскую каўбасу, всялякія такія рэчы, менавіта савок. Тое, што звычайны чалавек з цывілізаванай краіны не тое, што есці не стане, ён нават не паглядзіць у бок такой прадукцыі. Шчыра кажучы, паляк, калі зойдзе ва ўкраінскую краму і пачуе пах, які там стаіць ад сушанай рыбы, адразу зразумее, што ён патрапіў кудысьці не туды, развернецца і выйдзе нахуй, пойдзе ў бедронку альбо ў Lidl які-небудзь закупацца. Велика українська культура скаму, офісы Дніпра. Да не ведаю, ці гэта офісы Дніпра, ці не, але званкі паступаюць з польскіх нумароў, не з украінскіх. Таму што на украінскія нумары ніхто б не адказваў, у прынцыпе. Навошта? Адразу зразумела, што гэта скам, калі табе ў Польшчы тэлефануе хтосьці з Украіны. Гэта тыпу як атрымаць званок з Великабрытаніі, блядь, ці якой-небудзь арабскай краіны, ці з Індыі. Гэтага ролика. Добра, спадар Зянон, давайте вернемся на машыне часу ў 94 год. Ці змянілі б вы нешта ў вашай перадвыбарнай кампаніі, неяк па-іншаму з людзьмі размаўлялі, некія новыя тэзісы былі, можа не так, як кажучы, не ў лоб, а ў глаз. Ну, нешта іншае, каб набраць болей... Наколькі я ведаю, так пазнікае, ён заўсёды быў такі, што я ні аб чым не шкадую, ён вывальвае проста пісюна на стол, кажа, нюхай бэбру, і, у прынцыпе, складана не пагадзіцца, таму што сапраўды, улічваючы тыя сілы, якая мела апазіцыя ў 90-е гады, скажам, нават падчас выбараў прэзідэнцкіх у 94-м, альбо прыняцця законаў, прыняцця сімволікі, улічваючы сілы БНФ, можна сказаць, што зроблена было сапраўды столькі, колькі можна было. Таму што потым былі спробы, не потым, але яшчэ перад гэтым у 92-м годзе была спроба правесці новыя выбары ў парламент. Былі сабраныя подпісы, бо гэта не рэферэндум, гэта былі літаральна проста подпісы сабраныя, каб Шушкевіч, кіраўнік парламенту, абапіраючыся на гэтыя подпісы, аб'явіў новыя выбары ў парламент, таму што большасць у парламенце была камуністычная, і новыя выбары маглі сітуацыю памяняць. Ну, на жаль, Шушкевіч аказаўся пэсловам, і гэтыя подпісы забракаваў. У выніку парламент застаўся саўковым, камуністычным, і ў 94-м годзе камуністычны парламент, камуністычны вярхоўны савет спалучыўся проста з цалковым прэзідэнтам. Ну і ў гэты момант уже можна было сказаць, што усе палімеры былі праёбаныя, але не БНФ, не Пазняком. Яны праёбаныя былі часткова Шушкевічам, часткова іншымі нацыянальнымі больш-менш сіламі, скажам, якімі-небудзь былымі прыхільнікамі Лукашэнкі, тыпу таго ж Чалага, Цапкалы, ці людзей, якія расстралялі тады Захаранкі і Ганчара. Яны ўсе праебаліся. Людзі з рэальнай уладай, якія маглі нешта зрабіць у гэтай сітуацыі. А апазіцыя, якая нейкім цудам, у прынцыпе, дасталася, дабралася да парламенту, яна зрабіць ужо шмат не могла у той сітуацыі.
галасоў, каб нешта змяніць у тых выбарах? Ці вы, калі б вярнуце на машыне часу у 94 год, вы б такую ж самую перадвыбарчую кампанію правялі? Нічога не машину возьмець. Нічого. Абсолютно. Актыўных беларусаў, якія, ну от актыўныя, якія падтрымлівалі нацыянальную ідэю, фронт, актыўна нас выяўлялі свае думкі, все. Это 1 мільён чалавек. І мільён пастаянна. То бок, што не рабі, гэтая маса ёй было А астатнія людзі. Коротше, якщо тобі цікаво, зараз Ханука і в містах виставили минори. Минори з цього приводу почався бугурт, що як то так в християнській країні ставлять символи групи людей, які становлять 0,4% населення. А ти у курсі увогуле того, што Браун зрабіў яшчэ, здаецца, у годзе ў 23-м, калі Менора, я так разумею, гэта вось гэтая херня са свечкамі габрэйская, калі яе паставілі у сойме, там стаяла жанчына такая каля гэтых свечак. Я забыў, як гэта па-беларуску называецца і па-польску. По-моему, просто казали про Хануку у Сэме. Я забыл, як называется. Калі Менора, то окей. Я не шару за иудаизм. И он просто пришел з вогнетушителем, блядь, и все залил пеной. не пеной, там атрымалася гэтым, як это называется. Караці парашковы был вогнетушитель. И цяпер прыхільнікі Брауна называются, блядь, дружына Гашніча, потому что Гашніца гэта вогнетушитель. И яны гэтую гасніцу, блядь, гэта вогнетушитель на ўсе свае сімвалічныя эмблемы поставили. На ўсе аватаркі, блядь. Браун постоянно выходзіць з гэтай гасніцы, і нават хацелі на маршы незалежнасці Польшчы падняць у паветра паветраны шар у форме вогнетушителя. Але я не памятаю праз канкрэтна якую прычыну, але ім не дазволілі праводзіць такую дэманстрацыю, магчыма, з прычынаў чыста бяспекі, але хуй яго ведае. Шчыра кажучы, я не разбіраўся нават у гэтай сітуацыі. Гэта зрабілася падставай велізарнай колькасці мемаў, велізарнай колькасці, у тым ліку, музычных кампазіцыяў. Напрыклад, кавер-версіі на песню «Мыслёвіца» Пегі Браун, где Пегі Браун была замененная на Гжегош Браун, блядь. Вось, таму тое, што Браун сёння выказвае, ці не толькі Браун, дарэчы. Наколькі я ведаю, у сойме не было ў гэтым годзе Ханукі, таму што Наўроцкі сказаў, што не будзе. А наколькі я магу зразумець, гэта вырашае Наўроцкі. Вось, і Брауну застаецца менш прасторы для такіх перформансаў. Хаця з іншага боку, узгадваючы, як ён хадзіў па ўсёй Польшчы, вандраваў падчас выбараў прэзідэнцкіх і спецыяльна шукаў месцы, дзе ўкраінскія сцягі вісяць, каб іх паздымаць на пацеху натоўпу. Браун заўсёды знойдзе яшчэ бруд, каб ад яго ачысціць сваю светлую чыстую хрысціянскую краіну, будь то габрэйскія святочныя дэкаратыўныя элементы ці украінскія сцягі. Зараз багато укрів підтримують такі акції. Я не ведаю, я не хрысціянін, мне похуй. По-моему, спрэчка паміж хрысціянамі і іўдэямі гэта найкрынжовейшая спрэчка ва ўсёй гісторыі. Прычым менавіта, што крынж увесь сыходзіць ад хрысціянаў, якія пакрыўдзіліся на тое, што габрэі не захацелі прымаць чэлісы ўсіх народаў свету ў сваю задніцу і аб'явілі іх тыпу як ёсць вырусе, а тут выхрысты. Аб'явілі іх выхрыстамі,
што ў іх Бог неправільны, таму што яны думаюць, таму што іўдэі думаюць, што габрэі гэта богаабраны народ. Вось, таму што ў іх этнарэлігія, а правільны Бог ён для ўсіх. Вось. І што самае забаўнае, людзі, якія прытрымліваюцца нейкіх умоўных правых поглядаў, якія самі сябе ідэнтыфікуюць як людзей права-кансерватыўных поглядаў, прымаюць бок не габрэяў, а менавіта хрысціянаў. Чаму? Просто таму, што іх так бацькі навучылі. Тут ніякай рацыяналізацыі насамрэч няма. Там некаторыя спрабуюць гэта тлумачыць тым, што просто знаходзіць у Бібліі асобныя фрагменты тэксту, дзе Христос кажа там нешта станоўчае пра заможнасць, пра тое, якое месца павінна жанчына займаць у жыцці чалавека, вось мужчыны і сям'і. Спасылаюцца на ўсялякі крынж, карацей, вырваны з кантэксту, забываючы аб тым, што новы запавет гэта просто капітал Маркса да капіталу Маркса. Не тое, што капітал Маркса, гэта такі маніфест камуністычнай партыі, толькі старэйшы. Маніфест камуністычнай партыі, якому 2000 год. Вось гэта Біблія, гэта новы запавет. Я просто ўпэўнены, што нават з маніфесту камуністычнай партыі і з капіталу Маркса ці якой-небудзь дыялектыкі прыроды Энгельса і іншай залупы камуністычнай можна вырваць з кантэксту фразы асобныя, якія будуць пасаваць да умоўнага нейкага сучаснага правацкага дыскурсу. Тое ж самае робіцца з Бібліяй. Карацей, я яшчэ рэлігіявед, самі разумееце. Я рэлігію, ў прынцыпе, не вывучаў нідзе, у мяне спецыяльнасць не гуманітарная. Але просто чытаючы Біблію, размаўляючы з хрысціянамі, разумеючы, што большасць сучасных правых хрысціянаў, у прынцыпе, не разумее, што там у Бібліі напісана. Не то, што не разумее, яна не ведае, што там у Бібліі напісана. І гэта добра, што яна не ведае, што там у Бібліі напісана, таму што калі б яны ведалі, яны маглі б сабе дазволіць погляды максімум вось як у нашага севярынца, які таксама хрысціянскі дэмакрат, але фактычна сацдэм, левачок такі, у якога там той жа вольны рынок павінен існаваць пастолькі, паколькі ён дазваляе забіраць грошы у найбольш паспяховых эканамічных агентаў і раздаваць іх усялякаму жабрацтву. Тое, што называецца салідарыстычнай эканомікай. Вось гэта хрысціянская тэма. Ось, а калі вы там за абніжэнне падаткаў, за іншую хуйню, тыпу зброі, там, свабоды слова, можна тут падвязаць хрысціянства, канешне, але агулам тэндэнцыя, якую сабой уяўляла хрысціянства ў свае часы, супрацьпастаўляючы сябе іўдаізму, была левацкай. Як гэтага можна не заўважаць, я не ведаю. І за што хрысціяне масава ненавідзяць габрэяў? Гэта ж проста абсурд. Гэта проста абсурд. Любы правы, нацыяналіст, там, ці проста кансерватар любога абсалютна народу у Польшчы, у Злучаных Штатах, у Нямецчыне хацелі б, каб іхняя палітычная эліта ставілася б да свайго народанасельніцтва так жа, як ставіцца да свайго народанасельніцтва габрэйская эліта. І ў тым ліку ставіцца да рэлігіі этнічнай. Усе хацелі б мець этнічную рэлігію. Любая хрысціянская краіна, яна атрымаецца насамрэч не хрысціянскіх ніякіх каштоўнасцяў, яна атрымаецца каштоўнасцяў проста сваіх, таму што тыя ж самыя каталікі у Польшчы, у Нямецчыне і ў Злучаных Штатах гэта тры абсалютна розныя дэмаграфікі з рознымі каштоўнасцямі, якія па-рознаму галасуюць. Гэта розныя людзі, часта этнічна, і калі які-небудзь паляк кажа, што ён каталік, што Польшча гэта каталіцкая нацыя, маецца на ўвазе, што ў палякаў свой польскі каталіцызм з Янам Паўлам II,
як такой іконай рэлігійнага значэння, просто такі ідол. І выказваючы такія прэтэнзіі, будучы польскім каталіком, выказваючы прэтэнзіі да габрэяў, што яны не хочуць у сваю рэлігію прымаць каго заўгодна, ты з'яўляешся крывадушнікам, прычым крывадушнікам леваком, што характэрна. Так, ды элементарна Маркс за грамадскую зброю быў. Ну вось тыпу таго. Звычайна правакі, якія выступаюць за грамадзянскую зброю і за нізкія падаткі, яны ж выступаюць галоўным чынам зараз, прынамсі, гэта такая актуальная павестка, яны выступаюць за плоскую падаткавую, як это называецца, плоскую падаткавую стаўку. Напрыклад, калі ў нас ужо ёсць падаходны падатак, то ўсе плоцяць, скажам, аднолькава 10%, без ніякай прагрэсіўнай шкалы і гэтак далей. Гэта абгрунтоўваецца тым, што хрысціянства гэта рэлігія роўнасці, вось таму ўсе павінны плаціць роўныя адсоткі. Вось. А яшчэ гэта рэлігія роўнасці, таму неабходна дазволіць людзям набываць зброю грамадзянскую, таму што зброя, яна выраўнівае шансы людзей у супрацьстаянні. То бок, умоўна кажучы, у краіне, дзе зброя недазволеная грамадзянская, дзе недазволена самаабарона з дапамогай гэтай зброі, чалавек, які ад прыроды нарадзіўся моцным, можа без ніякіх цяжкасцяў адпіздзіць любога мелкага чарвяка, такога як я, напрыклад. 172 сантиметры, 64 килограммы вагі, любы гігачэт 2 метры роста мог бы просто мяне раздавіць нахуй, як букашку. Але зброя, яна магла б нашыя шансы прыраўняць, таму што неважна, якога памеру ты бугай, наколькі вялікі ты волат, і наколькі вялікая труна патрабуецца для твайго пахавання, куля зробіць сваё, у незалежнасці ад таго, наколькі ты фізычна сильны, фізычна моцны. Таму тыпу хрысціяне павінны выступаць за свабодную зброю у тым ліку. Вось. Ну, калі гэта тычыцца свабоднай зброі, гэта яшчэ палова бяды, бо той факт, што падаходны падатак у прынцыпе павінен існаваць, што ён павінен быць плоскі для ўсіх, то бок, умоўна кажучы, ўсё роўна, нават улічваючы адсоткавую роўнасць у падатку, заможна заплаціць больш проста за тое, што ён замажнейшы, не тое, каб вельмі добра кладзецца на правую рыторыку. Вось, то бок, можна круціць хрысціянствам і зрабіць з яго такую правацкую базу нейкую, калі выразаць палову святога пісання, калі інтэрпрэтаваць застаўшуюся палову так, як табе трэба, можна падкруціць гэта, зрабіць з хрысціянства такую антытэзу сучасным усялякім сацыялістычным альбо проста сацдэмаўскім тэндэнцыям у грамадстве, таму што, ну, вядома, падатак плоскі ў 10%, гэта ўсё ж такі правейшая полісі, чым прагрэсіўная шкала падатку, якая, ну, напрыклад, фактычна дзейнічае зараз у Польшчы. Там двуступнёвая такая сістэма, што калі ты зарабляеш, там, здаецца, больш за 30 тысяч злотых, магу памыляцца ў лічбах, там былі нейкія вырушнякі, якія меліся падвысіць гэты гадавы заробак. Карацей, калі ты зарабляеш, скажем, 30 тысяч злотых і больш за год, ты платишь не 19% падатак, а 34 там, по-моему. То бок гэта ўжо шизофрэнія, і хрысціяне ў гэтым сэнсе яны выглядаюць правейшымі за кан'юнктуру, што, на мой погляд, не робіць іх правымі абсалютна ніяк у гістарычным маштабе.
астатнія людзі на той хвалі барацьбы з камунізмам і ўсё, яны даволі індыферэнтна, яны падтрымлівалі тое, што было, яны нас падтрымлівалі. Калі толькі з'явілася... Дарэчы, моя пазіцыя па выбарах 94-го году, нават калі там сапраўды былі сур'ёзныя фальсіфікацыі і падклады бюлетэняў, закіды, то ўсё роўна Лукашенко перамог, і гэта дэмакратычны выбар беларусаў. Усе спробы давесці адваротнае, тое, што там, скажем, былі фальсіфікацыі, што насамрэч Лукашенко набраў не 70%, а 45%, і што ў другім туры Пазняк бы абавязкова перамог, я разглядаю як копію. То бок, калі вы лічыце, што Пазняк у 94-м годзе ў прынцыпе на прэзідэнцкіх выбарах мог перамагчы Лукашенко, які ў такім дыумвіраце з Кебічам і ў прынцыпе з падтрымкай усяго дзяржаўнага апарату не толькі Беларусі, але і Расіі, ліў бруд просто тоннамі на Пазняка і ягоных прыхільнікаў. Калі вы лічыце, што Пазняк мог такого чалавека перамагчы, што мог бы прывабіць на свой бок больш людзей, вы альбо шчыра памыляецеся, і тады вы левак хутчэй за ўсё, або, не ведаю, мабыць, вы самі чалец КХП БНФ, і вам прыемна думаць, што у Пазняка просто скралі перамогу, так бы мовіць, у 94-м. А так бы, блядь, беларусы, мудры народ, неверагодны, прагаласаваў бы і зараз бы ели каўбаскі і пілі баварскае. Другая сіла, яна засведчыла другія абяцанні, і якія яны не маглі праверыць, таму што это прапаганда. Яны падтрымлівалі гэтую сілу. Таму зрабіць тады, калі ўмяшалася Расія, кінула мільёны, і радыё і тэлебачанне ўсё працавала на адно. Перабіць гэта было немагчыма. Немагчыма. Таму там, дзе я быў, а я быў у асноўным заходняй Беларусі аб'ехаў, допустим, я быў у Столінскім раёне. Увесь Столінскі раён прагаласаваў за мяне. Там, дзе я быў, дзе я непасрэдна сутыкаўся з людзьмі, дзе людзі памяталі. І яны маглі это. А радыё, тэлебачанне, ўсё, праграма, это была чужая. І таму перабіць это было немагчыма, таму што выбары это такая справа, што зараз у Амерыцы, нават калі б вы былі Ісус Христос, але у вас не было б прапаганды, радыё, тэлебачання, тик-току, вы нічого не зрабілі б. Здаецца, эта сітуацыя была у нас тады. Здаецца, гэта з вашай партыі пайшло, што нават выбары 94, я чуў гэтую версію, што яны нават тады былі фальсіфікаваны, Лукашенко перамог у першым туры, а вы занялі другое месца. Я чуў такую версію. Я вам могу сказать докладно, потому что мы знаем это более докладно, бо фронт практично меў сваіх людзей і сваіх назіральнікаў на ўсіх выбарчых участках па ўсёй Беларусі. Это правда? Значит, правда вось якая, што я набраў 22%. А Лукашенко 55? Не, Лукашенко 45 набраў. Ён не прайшоў у першым туры, это все неправда. Але ён набраў амаль што каля гэтага. І калі ўзнікла эта сітуацыя, то адабралі галасы ў мяне у асноўным і далучылі Кебічу. Кебіч ішоў, дарэчы, 4-м. Нават не ішоў ні... То, што Кебіч ніхуя не набраў галасоў, я магу паверыць. Галоўным чынам гэта звязана з тым, што людзі тады яшчэ разумелі, што краінай кіруе ніякі не Шушкевіч. То бок, вось я недавно такую, зноў ж такі, бздуру прачытаў, здаецца, на канале Годна, але я і не здзіўлены, што я гэта прачытаў на канале Годна. Калісьці на гэтым канале я прачытаў, што мова ад дыялекту адрозніваецца тым, што... Стыдна і больно. Стыдна і больно. Стыдна і больно.
Калісьці на канале Годна я прачытаў, што мова дыялекту адрозніваецца тым, што ў мовы ёсць пісьмовасць, а ў дыялекту няма. Вось, дык я прачытаў на канале Годна, што, аказваецца, Шушкевіч быў кіраўніком незалежнай Беларусі, першым кіраўніком. Пра Кебіча, вядома, згадкі не было. Але ў 94-му у тым ліку, у прынцыпе, ў 90-е гады людзі яшчэ разумелі, што выканаўчую ўладу у сваіх руках трымаў Вячеслав Кебіч, які быў прэм'ер-міністрам, і мог рабіць абсалютна ўсё, што заўгодна, і ўсе памылкі, усе тыя эканамічныя складанасці, якія Беларусь перажывала ў 90-е, яны былі звязаны менавіта з Кебічам. Шушкевіч быў проста кіраўніком парламенту, ён выконваў досыць сімвалічныя функцыі. Так, Поплач FM, $1 по трэцяй. Ну-ка. Дзякуй за донат. Ты неверагодны. Зараз мы гэта паставім. Відос з каналу Шурф Відео называецца «Радыеактыўны снег». Погнали. Гості стрелу в спину, призначений льосом, зеляка гості стрел. Смерть и смех, зеляка гості земля матухна. Но наші коли газуть нас туди, зеля жить. Радіоактивний снег, радіоактивний снег, радіоактивний снег, радіоактивний снег. Ведаешь, я так хотел размовлять с тобой. У ночной тишине ты повинен памятать об тем, что мы сами писали правила. Этой гульни ты повинен чуть мяне, але ты чуешь загадковый гук, небяспечный свет. И все потонуло навокал огню и падая на нас. Радиоактивный снег, радиоактивный снег, радиоактивный снег, радиоактивный снег. И может уже нам пора помирать, але нечто зове нас жить. И некто хотел нас весь час выбачать, але мы так хотели любить. И каждый из нас, пройшовший свой шлях, поспел покинуть свой след. И коли мы зразумели, что нечто не так, пошел радиоактивный снег, радиоактивный снег, радиоактивный снег, радиоактивный снег. Так. Насамрэч гэта быў проста жоўты снег, а ніякі не радыеактыўны. Дзякуй за відэа. Гэта, я так разумею, дзецюкі былі. Проста яны, як любы паважаючы сябе беларускі гурт, не здолелі стварыць нават каналу на Ютубе, блядь, таму іхнія песні ўсе залітыя пірацкім чынам, проста нейкімі рандомнымі юзерамі
на рандомные каналы с 2 подписчиками. Текс. Вертаемся до наших поздняков. Погнали. І другий, навіть не третій. Шушкевич був третім. А Шушкевич був третім, а четвертим. Ну я вось чытаў гэтую версію ад БНФ, што нават выбары 94, якія лічацца адзінамі ў беларускай гісторыі, дзе ўсё было палічана. Нічого подобного. Нават яны. Ничего подобного. Я вам скажу, что я у 2000-х уже годах, не за так четвертый, вот я спотыкаўся з людьми у Вільні. Не, гэта яшчэ праект Дзянісава да Дзецюкоў, панк, гурт, кальян, блядь. Дзякуй табе, Боже, што я не кальян. З настаўніцамі. Як можна, ў прынцыпе, блядь, назваць свой гурт беларускі кальян? Кальян — гэта добрая назва для расійскага гурту ў жанры кальянны рэп. Назваць беларускі гурт панкавы кальяном, гэта трэба мець вялікую главу, сапраўды. Яго зараз амаль не знойдзеш. Што добра. З Мядзева, там, з Маргоняў, там, некая была там, ці то экскурсія, ці то што, і мы разгаварыліся. Яны кажуць, што яны былі у падліковай этой камісіі. Вот. І яны мне расказалі, Падлюковая камісія. якая была, як яны лічылі, кажу, што Падлюкі. вот, значит, Лукашенко, там, допустим, Пазняк, Лукашенко, потым ніхто не пералічваў. Яны просто кучки вот этих вот бюллетеней раскладывали, говорили одно прозвище, а клали под другое. Тады не допускали перелічыць это все, это была великая проблема. Потом они мне рассказывали, что як там находили эти голосы в крапиве, як там подкидывали. Усё, я кажу, добре, вы это все бачили тады. А чему вы тады не могли это выступить? Они не мають что говорить. Я то разумею, чему. Страшно. Страшно. Ну, вы бачыце. За 30 год, нават больш, нічога істотна не змянілася у правядзенні беларускіх выбараў. И вот это беда, что люди бачили, як это все робится, а уже праз 10 годов, сустрэўшыся со мною в Вільні, яны мне, як мои прихильники, все рассказали, як вот это рабілось. Тут уже нема ніякого сенсу, тем больше, что уже лепш бы молчали. Бо это... Ну, на словах-то ўсе беларусы гэта прыхільнікі апазіцыі, блядь, просто галоўныя пасіянары і радыкалы БНФ. Але па сутнасці беларус, абіраючы паміж тым, каб ныць на кухні і жыць у нармальнай краіне, заўсёды абярэ ныць на кухні, просто таму, што савецкаму чалавеку падабаецца ныць, асабліва ныць на кухні. І ён будзе працягваць абіраць гэты варыянт, пакуль не здохне. Савецкі чалавек па-іншаму не мысліць. То бок, калі ў чалавека савецкага адабраць дзве рэчы, толькі калі у савецкага чалавека адабраць адну з двух альбо ўвогуле адразу дзве рэчы, ён пойдзе на нейкае падабенства рэвалюцыі ці проста пратэсту. Па-першае, у яго трэба адабраць водку, а па-другое, у яго трэба адабраць магчымасць паныць. Вось, калі у чалавека адбіраюць магчымасць паныць, а што такое магчымасць паныць? Як адабраць яе? Адабраць магчымасць паныць можна, робячы краіну, у якой прыемна жыць. Але саўкі не хочуць прыемна жыць, яны хочуць жыць у кале і пастаянна скардзяцца на гэты кал. То бок, у прынцыпе, падчас Савецкага Саюзу людзі асабліва нават на кухні не скардзіліся, таму што баяліся атрымаць пізды. І пасля атрымання нейкай больш-менш свабоды ў 90-е гады людзі прыйшлі да высновы, што цяпер яны, па-першае, нарэшце ім дазволілі хадзіць у цэрквы і цалаваць немытыя ногі папу, а па-другое, ім дазволілі скардзіцца. Адкрыта скардзіцца на свае нейкія бытавыя праблемы. То бок, вось, не ведаю, ваду адключылі на 2 тыдні, каб трубы прачысціць,
І можна скардзіцца цэлыя 2 тыдні, што вады няма. Гэта ж ахуенна. Ну раней не паскардзіўся бы асабліва, а цяпер можна скардзіцца. Для пажылых людзей гэта яшчэ там можна хадзіць па ўсякіх інстанцыях, прасіць паставіць подпісы, там не ведаю, просто сядзець. Вось. Ёсць у цябе праблема медыцынскага характару. Ты ідзеш у паліклініку, просто сядзіш, блядь, цэлымі днямі. Нават калі і праблемы няма. Вось праблемы нават няма, а хочацца пасядзець у паліклініцы, паныць, схадзіць да лекара, паразмаўляць. Гэта таксама такі своеасаблівы яшчэ і спосаб сацыялізацыі для пажылых людзей. А маладзейшыя яны проста любяць ныць. Ныць і хлістаць водку. Это як бы 2 галоўныя забавы беларусаў, што ў 90-е гады, што і цяпер па факце, толькі да водкі яшчэ там далучыліся усялякія наркотыкі рознай ступені цяжкасці і дыскатэкі, як мы нядаўна даведаліся. Хаця, ну, дыскатэкі не той, каб далучыліся, яны заўсёды былі, проста гэта было для мяне шокам, што сапраўды існуе істотная частка грамадства, якая разглядае дыскатэкі, не то што разглядае, якая ўдзельнічае ў дыскатэках на рэгулярнай аснове, што гэта цэлае нейкае жыццё, якое ішло абсалютна паралельна майму існаванню ў Беларусі на працягу ўсіх, колькі там, ну, 21 году, што я там жыў. Карацей, гэта я да чаго? Гэта я да чаго? Я ўжо нават забыў, на што я рэагаваў, шчыра кажучы. Пра што тут Пазняк казаў? Это целая проблема с нашими. Што выехалі за мяжу і пачалі скардзіцца. Так, таму што бабкі, якія яшчэ ў 90-е гады тасавалі гэтыя бюлетэні і закідвалі колькі трэба на Лукашэнку, яны вось акурат паходзяць з таго самага пакалення, якому вельмі падабаецца скардзіцца. Вось яны нават выехаўшы з краіны працягваюць гэтым займацца. Яны ніколі ў жыцці не падумалі аб тым, што каб сапраўды неяк змяніць сітуацыю. Не, ім падабаецца скардзіцца. То бок калі б яны не закінулі бюлетні за Пазняка, у іх бы проста ўсё жыццё згубіла сэнс. Потому что, ну, блядь, Пазняк ва ўладзе, а на што скардзіцца-то? Не, так не пойдзе, там трэба закінуць за Лукашэнку. А потым не толькі паскардзіцца на кухні, а потым яшчэ знайсці, блядь, Пазняка ў эміграцыі спецыяльна, даебацца да яго, да Зянона Станіславовича прыйсці і сказаць: Пазняк, вось ты глядзі, мы не проста так укідвалі за цябе бюлетэні, гэта ўсё таму, што нас прымусілі, іначай нас маглі бы звольніць, і нам прыйшлося б шукаць сапраўдную працу, а не проста, блядь, распавядаць пиздюкам, што 2 + 2 = 4. Ты разумееш, Пазняк, мы не маглі пайсці на такія рызыкі. Ось Пазняк сядзіць такі: блядь, нахуй, ёб твою мать. Я згубіў усё сваё, блядь, всю сваю маёмасць, всю сваю біяграфію на працягу 40 год, усё тое, для чаго я працаваў у Рэспубліцы Беларусь, намагаючыся зрабіць яе лепшай краінай, і вы тут 2 тупыя старыя пізды зараз будзеце мне тлумачыць, што вы баяліся згубіць сваю працу настаўніка ў беларускай школе. І сударага просто пачынаецца, нахуй. Пазняк спаўзае пад стол. І на працягу 2 наступных дзён ён просто адкісае, блядь, гартаючы рылсы ў інстаграме. Тэкс, што вы тут пішаце? Чаму Лукашэнку называюць цыганом? Чарговы копіум наконт таго, што Лукашенко гэта не сапраўдны беларус, што нам яго завезлі з заморскай краіны, і менавіта таму ён так ненавідзіць беларусаў. Гэта ўсё у адным шэрагу для мяне стаіць з тым, што Лукашенко мазаічны псіхапат, што Лукашенко там садыст нейкі жорсткі, што Лукашенко, не ведаю, што яшчэ распавядаюць звычайна пра Лукашэнку-то такога містычнага, не ведаю, што ён там сатане пакланяецца.
трахае сваё дзіцяці. Я не ведаю, што пра Лукашенко. Это ўсё просто копіум, блядь. Лукашенко гэта звычайны беларус, калхознік з 90-х, які дарваўся да ўлады. Любы чалавек з падобнай біяграфіяй на ягоным месцы рабіў бы абсалютна тое ж самае, будучы пры гэтым цалкам здаровым псіхічна і маючы 100% беларускае паходжанне. Ну, конечно, з Лукашенко можна яшчэ паспрачацца, што ён там, блядь, украінец і гэтак далей. Лукашенко не тое, каб беларускае прозвішча, але украінцы гэта адзін народ з беларусамі. Маргінез твого оточення, багато людей виїхало з Білорусі в період 20-22. Не хочу казаць про свое оточение конкретно. Я б сказал, что выехало меньше, чем мне хотелось бы. Потому что вось я часамі назіраю за жыццём сваіх знаёмых, якія засталіся ў Беларусі, я просто не разумею, як яны існуюць у тых умовах, якія зараз створаны рэжымам, фактычна умовы геноциду беларускага народа. Я вось, напрыклад, не разумею, як гэта магчыма. І я б хацеў гэтых людзей, я просто быў бы вельмі рады за іх, калі б яны з'ехалі і пабудавалі нейкую паспяховую кар'еру за мяжой. Але, на жаль, гэтага не адбываецца. Зараз я кажу не пра сваё нейкае блізкае атачэнне. Пра блізкае атачэнне я не буду каментаваць нічога. Я зараз скажу там, скажем, пра знаёмых ва універсітэце з БДУ ці знаёмых са школы аднакляснікаў ці проста нейкіх знаёмых, скажем, з якімі мяне такія, так бы, знаёмыя маіх знаёмых, з якімі я пазнаёміўся ў іншых абставінах, якія не звязаныя былі ніяк з маёй адукацыяй. Усе яны чамусьці пачуваюцца добра, і я не разумею як, таму што мне на момант, на працягу таго часу, што я жыў у Беларусе, здавалася, што ўсе навокал разумеюць праблемы і хочуць як мага хутчэй здрыснуць, блядь, з гэтай краіны. Потым апынулася, што гэта не так. Чаму? Не ведаю. Магчыма, проста людзі гэта найвялікшыя прыстасаванцы у біялагічным свеце. Магчыма так. Магчыма, людзі проста прынюхваюцца, займаюцца нейкімі сямейнымі справамі і ім ужо да пізды абсалютна ўсё, што адбываецца навокал. Я такіх людзей называю ігнарамусамі, вось, якія абсалютна ніякіх навінаў не чытаюць, а ігнаруюць усе тыя несвабоды, якія накладзеныя на іх. Факт таго, што яны не могуць сваіх дзяцей, напрыклад, аддаць у прыватную школу альбо навучаць іх дома. То бок такія, асноўныя рэчы, нават не трэба быць нейкім палітычным актывістам, каб цябе закраналі палітычныя несвабоды Беларусі. Дастаткова проста быць бацькам, які любіць сваіх дзяцей. Вось ты любіш сваіх дзяцей, бачыш дзяржаўную адукацыю, як выглядае, і ты хочаш сваіх дзяцей ад гэтай самай дзяржаўнай адукацыі выратаваць. Але чамусьці ты гэтага не робіш? Чаму? Я гэта тлумачу тым, што людзям проста похуй на сваіх дзяцей. Насамрэч, што б яны там не казалі аб тым, што яны там на 2 працах заёбваюцца, што яны проста неверагодна гатовы там і па некалькі дзяцей нараджаць, што яны ім усё даюць, іх абуваюць, апранаюць, кормяць, але па сутнасці яны іх ненавідзяць. То бок, калі інтэрпрэтаваць любоў не як інтэнцыю, а як фактычны стан рэчаў, фактычную практыку, тое, што ты робіш у дачыненні да сваіх дзяцей, то можна сказаць, што беларусы масава ненавідзяць уласных дзяцей і жадаюць ім усяго найгоршага. Я вось не разумею проста, як. Я рос у тыя гады, у 10-е, грубо кажучы, 2000-е, 10-е гады, калі абсалютна ўсё маё наваколле трубіла аб тым, што Беларусь гэта клаака, нахуй, срака, несвабодная і бедная, з якой абавязкова трэба ўцякаць, што гэта найвялікшы
найвялікшы поспех, якога ў прынцыпе беларус можа дамагчыся, нарадзіўшыся ў Беларусі, гэта з'ебацца з Беларусі. Потым, я не ведаю, людзі любяць тлумачыць самі для сябе, што яны беларускія патрыёты. Насамрэч яны проста прыстасаванцы, і яны прынюхаліся, ім на ўсё похуй. І людзі сталеюць, людзі прыстасоўваюцца, і гэта насамрэч гэта моя праблема. У мяне не ўсё ў парадку, хутчэй за ўсё з галавой, таму што нармальны беларус, ён вось такі. Ён апатычны, яму нічога не хочацца, ён думае толькі аб тым, як прыгажэй памерці, пачынае збіраць грошы на сваё пахаванне. Вось акурат беларус ён зарабляе ў сярэднім акурат столькі, што яму хапае часу да пенсіі, каб назбіраць грошай на сваё пахаванне ўласнае, на прыгожы помнік, на прыгожы нагробак. Вось гэта тыповы беларус. Дзяцей сваіх ён проста аддае дзяржаве на выхаванне, нічога не тлумачыць сваім дзецям наконт таго, у якой краіне яны жывуць, наконт таго, што з ёй не так, што павінна быць па-іншаму зроблена, не адукоўваюць сваіх дзяцей, таму што яны самі не адукаваныя, па-першае, па-другое, яны не бачаць у гэтым ніякага сэнсу. Яны хочуць, каб іхныя дзеці былі такімі ж самымі терпілоідамі і ігнарамусамі, як яны самі. Вось канфлікты, тыя самыя сямейныя канфлікты, якія паўставалі ў 20-м годзе, і я ўпэўнены, яны паўстаюць па сённяшні дзень, таму што па сённяшні дзень людзей затрымліваюць за любую хуйню, за каментар у інтэрнэце, за падабайку, за проста неасцярожна кінутае слова ці неасцярожна націснутая кнопка падпісацца на экстрэмісцкі канал, пра які ты нават не ведаеш, што ён экстрэмісцкі, бо гэтыя спісы пастаянна папаўняюцца новымі медыа. Я згубіў сваю думку. Я згубіў сваю думку, прабачце, я не ведаю, не магу зараз выйсці на той поінт, які я хацеў давесці да вас. Карацей кажучы, беларусы масава, яны вось такія, як я апісаў, а я ёбнуты проста. Я рэальна выключэнне, я рэальна выскачка, і такім, як я, не месца ў самой РБ. Вось. Таму што, проста статыстычна беларусы, яны застаюцца ў Беларусі. Усё ж такі большасць людзей яна ў Беларусі. Я казаў пра канфлікты ў сям'і, я ўзгадаў зараз, на што я хацеў выйсці. Тыя самыя канфлікты, якія паўставалі ў 20-м годзе, і зараз паўстаюць, таму што людзей працягваюць затрымліваць, я вось да гэтага вёў. Яны акурат палягалі на тым, што была пэўная частка грамадства, якой было норм, і яна экзістэнцыяльна не разумела, што не падабаецца іхнім дзецям. Гэта часта былі канфлікты паміж бацькамі і іхнімі дзецьмі. Часта здараліся сітуацыі, у которых бацькі лічылі, што іхніх дзяцей затрымалі за справу, таму што не трэба было хадзіць на ўсялякія дэманстрацыі, не трэба было правакаваць, і проста сядзець ціха мірна, і ніхто да цябе не прычэпіцца. А тое, што ты выйшаў там патрабаваць нейкіх палітычных свабодаў, гэта твае праблемы. Ты выскачка, ты малады зялёны жук, блядь, нічога не разумееш. Вось зараз пасядзіш у турме, падумаеш, вось у цябе будзе час падумаць, і ўсё будзе ахуіцельна. Так думае звычайны беларускі савок, у якога ёсць дзеці. Я не кажу зараз пра канфлікты паміж, скажам, там, супругамі, бо гэта іншая тэма. Мне здаецца, звычайна гэта канфлікты, якія палягаюць проста на тым, што адзін з супругаў працуе на дзяржаву. Альбо сілавік, альбо проста бюджэтнік які-небудзь з ватнай прамытай галавой. Але ёсць інтуіцыя, судзячы па тым, што я чытаў у 20-м годзе і пазней, што вось гэтае пакаленне саўкоў, беларускія бацькі, яны шчыра ненавідзяць сваіх дзяцей, пры гэтым нават не разумеючы гэтага. То бок яны ненавідзяць іх на ўзроўні дзеянняў. На ўзроўні інтэнцыў яны пастаянна, яны лічаць, што і ў турме пасядзець,
гэта праяў любові такой, што цябе дзяржава содзіць у турму, каб ты адумаўся, таму што яна цябе любіць. Вось беларускія бацькі, яны любяць сваіх дзяцей абсалютна так же сама, як беларуская дзяржава любіць беларусаў. І яна да іх ставіцца насамрэч, як і Лукашенко. Вось чаму Лукашенко абралі? Лукашенко гэта зрэз эпохі. Гэта чалавек, які увасабляе ў сабе ўвесь падыход як да свайго народу, так і да сваіх дзяцей, у прынцыпе, да сваёй будучыні як нацыі, як папуляцыі, да будучыні сваіх дзяцей, што дзяцей трэба піздзіць і садзіць на дамашні арышт. Вось, грубо кажучы, на ўзроўні дзяржавы проста на арышт, дзе іх таксама трэба пакатаваць, папіздзіць, каб іх прыструніць. То бок Лукашенко, ён ніякае не выключэнне з гэтага правіла. Вядома, паспела нарадзіцца новае пакаленне беларусаў, якое мысліць трошкі іначай, але гэтае пакаленне, яно зараз сабрало валізкі і з'ехала ў Польшчу і ў Амерыку. Зараз такіх беларусаў у самой РБ, наколькі я разумею, няма. Вось. І гэта падабаецца тым людзям, якія засталіся ў Беларусі, таму што нарэшце ім дадуць ныць і піць водку. Тое, чым яны любяць займацца, у прынцыпе, сваім дасугу. Вось. Такая хуйня. Дискотеки і нічні клубы, це ресентимент. Дискотеки, гэта ты пра клубы. Ну, дискотеки яны адбываюцца ў клубах. Не любыя танцы, наколькі я разумею, якія адбываюцца ў клубах, з'яўляюцца дыскатэкамі. Гэта іншыя катэгорыі, але я табе зараз не патлумачу, у чым палягае, у прынцыпе, адрозненне паміж імі, таму што я на танцы, на канцэрты, у прынцыпе, не хаджу і не хадзіў ніколі у сваім жыцці, мне гэта не цікава. Ну, це треба вийти з зони комфорту, а так, якщо не відчувати в Білорусі, то можна з скрипом жити. Па-перше, гэта не зона комфорту, то бок, калі для кагосьці гэта зона комфорту, то гэта чалавек уебан. Калі для чалавека зонай комфорту з'яўляецца тое, што ягоных дзяцей трымаюць у турме за тое, што яны выказалі неправільнае меркаванне ў інтэрнэце альбо выйшлі з плакатам на дэманстрацыю, то ён не знаходзіцца у зоне комфорту. Прынамсі, я гэта не магу разглядаць як такую зону. Вядома, для Саўка зона комфорту гэта бочка з гаўном. Пажадана, каб у яе можна было з галавой акунуцца і каб водачка яшчэ побач стаяла. Вось гэта ідэальная сітуацыя. Але, ну, я на гэта па-іншаму гляджу. А па-другое, не адсвечваць у Беларусі амаль нерэальна. Гэта нават не сітуацыя Рашкі. То бок, калі вы чытаеце пра рэпрэсіі ў Расійскай Федэрацыі, таму што хутчэй за ўсё вы пра іх чытаеце больш, чым пра рэпрэсіі ў Беларусі, калі вы не беларус. Вось я зараз адказваю на пытанне украінца. Хутчэй за ўсё ты, як украінец, ведаеш больш пра рэпрэсіі ў Расійскай Федэрацыі, чым пра рэпрэсіі ў РБ. У Расійскай Федэрацыі у параўнанні з РБ рэпрэсіяў няма. Яны адсутнічаюць. Гэта можна, дарэчы, пабачыць па рознага роду чатах, галасавых каналах. Русня, яна не баіцца збірацца і абмяркоўваць палітыку. Вось ёсць у нас у канфе правы угол такі. У яго ёсць чат ЧВД, дзе збіраюцца усялякія прадстаўнікі вялікага брата нашага ўсходняга і абмяркоўваюць палітыку, абсалютна ніяк не перажываючы наконт таго, што іх затрымаюць за гэта. А беларусы не ствараюць такіх чатаў. Яны не сядзяць у беларускамоўных чатах і не абмяркоўваюць палітыку. Ведаеце чаму? Таму што любы чат беларускамоўны знаходзіцца пад наглядам КДБ. А калі вы там яшчэ абмяркоўваеце нейкую палітыку, то вам пізда. Нават калі вы яе абмяркоўваеце у ключы праўладным, вам піздец. Таму што ў Беларусі
у бяспецы сябе можна пачуваць толькі ў тым выпадку, калі ты выкінеш усе сродкі камунікацыі, вось ты выкінеш усе свае ноутбукі і персанальныя камп'ютары стацыянарныя, ты выкінеш усе свае тэлефоны, у прынцыпе пазбудзешся ўсіх дэвайсаў, якія могуць цябе вывесці ў інтэрнэт, каб выпадкова не падпісацца на якую-небудзь суполку ці канал, якія прызнаныя былі экстрэмісцкімі, або нават не прызнаныя. Могуць быць нават не прызнаныя экстрэмісцкімі, проста яны не спадабаюцца. Вось ідзеш ты па вуліцы, у цябе мент просіць тэлефон, а ты не можаш не даць тэлефон, таму што калі у цябе мент просіць тэлефон, ты не даеш яго, ты аўтаматычна апыняешся ў кутузцы. Ты, блядь, арыштаваны аўтаматычна. Калі ты не даеш тэлефон, гэта азначае, згодна з мысленнем сілавіка, што ты штосьці хаваеш. З пункту гледжання права на гэтую сітуацыю няма сэнсу глядзець, таму што права ў Беларусі няма. Усё вырашае проста воля сілавіка. Вось ён бачыць цябе на вуліцу, ён захацеў цябе стапарнуць, ён цябе стопае. Ён захацеў твой тэлефон паглядзець, ён яго паглядзець. І калі ён знайшоў які-небудзь канал на тваім тэлефоне, на які ты падпісаны, або дыялог ці здымак проста звычайны, аватарку аднаго з людзей, з якім ты размаўляеш, ён там БЧБшку, дапусцім, паставіў, ты будзеш затрыманы, нягледзячы на тое, што гэты канал ці чалавек не з'яўляецца экстрэмісцкім. Проста менту не спадабалася. А потым можна накідаць любы артыкул, любую групу артыкулаў на цябе накінуць і пасадзіць. Просто таму, што ты камусьці не спадабаўся. Гэта Беларусь. Так працуюць рэпрэсіі ў Беларусі, так выглядаюць у прынцыпе рэальныя рэпрэсіі. У Расіі рэпрэсіяў няма. Таму у Расіі маглі паўставаць, напрыклад, такія блогеры, як Скабрэлас, які сядзеў некалькі год, хуесосіў рускіх, хуесосіў расійскую дзяржаву, у тым ліку вайну ва Ўкраіне, потым узяў сабе спакойна, сабраў рэчы і пераехаў у Грузію. У беларускай сітуацыі такога Скабрэлас, які пачаў бы стрыміць з РБ, затрымалі б не праз год, не праз некалькі месяцаў, яго, блядь, затрымалі ў той жа самы нахуй дзень, калі б ён правёў сваю першую трансляцыю. Таму што, я нагадаю, я пачаў стрыміць год таму, фактычна. У мяне на стрымах сядзелі 2 чалавекі. Часамі на маіх стрымах не было людзей увогуле, але нейкім чынам выразку з майго стрыма ўзялі і залілі на канал «Жоўтыя слівы». «Жоўтыя слівы» — гэта канал КДБ, на якім яны абсіраюць жмігароў. Мой канал на 10 падпісчыкаў тады на Ютубе гэта было, на некалькі гледачоў. Нават зараз мой канал не папулярны, але нават на той момант мой канал на некалькі гледачоў ужо патрапіў пад увагу ментоў. Мне пачалі пісаць боты ментаўскія, там было бачна, што гэта менты. І КДБшнікі пачалі выразаць хайлайты з маіх стрымоў, каб на свой тэлеграм-канал заліць. Гэта той узровень рэпрэсіяў, які існуе ў Беларусі, рэальных рэпрэсіяў. Таму жыць і не адсвечваць можна толькі ў тым выпадку, калі ты проста жывеш у лесе і харчуешся, не ведаю, вавёркамі і тымі ягадамі, якія ты зможаш там назбіраць сабе. У іншым выпадку заўсёды існуе верагоднасць, што цябе затрымаюць. То бок, у бяспецы беларус можа быць толькі тады, калі ён ідзе па вуліцы, яго стопаюць, пытаюць, дзе твой тэлефон, ім кажуць, у мяне няма тэлефону ў прынцыпе. Вось, хочаце правярайце, хочаце ідзіце да мяне дадому, да хаты, у мяне ў прынцыпе няма ніякай электронікі. Вось, і потым яшчэ сказаць, я за Лукашэнку наогул, і я магу вам зараз пацалаваць боты і адсмактаць хуі, просто вам абодвум, калі гэта патруль, абодвум вам магу адсмактаць хуі, калі хочаце, вам магу, тэлефону няма, магу пакінуць свой адрес, можаце да мяне прыйсці, там мне факс які-небудзь поштай, у прынцыпе, напісаць мне, можаце, каб я прыйшоў у ваше аддзяленне і, у прынцыпе, вы мяне пусцілі па кругу. Вось у такім выпадку можна сябе, будучы беларусам, адчуваць у бяспецы. У іншых выпадках, калі у цябе ў прынцыпе ёсць тэлефон, ты ўжо зэк. Просто ты аб гэтым не ведаеш. На війну беларусів ніхто не посилає і кордон не закритий. На вайну прымусова не пасылаюць. І гэта добра, але мяжа яна зачыненая з усіх бакоў, акрамя расійскага.
Ну вось, зачыненая яна са знешняга боку. То бок усе нашыя суседзі, акрамя РФ, яны зачынілі з намі мяжу. Такая хуйня. Ну, вядома, калі ты атрымаеш візу, ты можаш патрапіць на захад, але ты ніхуя не атрымаеш ніякай візы. У бальшыні выпадкаў. Якая ж база? Прывітанне, дарэчы, алоэ лоя. А, ты пісаў ужо дагэтуль, я не заўважыў. Вітаю, прывітанне, мазгавы суп. Жыццёва. Пиздись ногами, ніколи в нічні клуби не ходив, хоча міг і мені було хуйню йти, але їбав. Ну, коли ти не ходиш у клуби, все равно їбав, то я можу з этим тебе тільки повіншувати. Топчик. Ну, вражки буде чабурнет і буде гірше, ніж в Білорусі. Ні, не буде. Ні, не буде, ніколи не буде. Гэта просто гістарычна ніколі не было так. Найвялікшыя рэпрэсіі заўсёды былі на тэрыторыі Беларусі. Як бы я не выступаў супраць пазіцыі ахвяры у гістарычным пытанні, але беларусаў рэальна усе, хто толькі мог, пиздзілі нагамі апошнія 200 год. Гэта просто так. Калі ты абраў быць беларусам, то табе пізда. Я ж кажу, беларуская дзяржава гэта інстытут па знішчэнні беларусаў. Ён спецыяльна іранічна быў так названы Рэспубліка Беларусь. Таму што гэта і не рэспубліка і не Беларусь. Гэта проста механізм, які створаны быў для таго, каб знішчаць мэтанакіравана беларусаў. Вось. Так, таму я і не ствараў у сябе чат у ТГК. Разумею. Але я спадзяюся, што ты не ў Беларусі. Так, а якщо кнопачны тэлефон, ўсё роўна, праверыць твае кантакты, ну і, допустим, яны там знойдуць нумар, які ім не спадабаецца. Ну і ўсё, і пиздец табе. То бок кнопачны, канешне, лепей, чым смартфон. Потому што смартфон гэта ўсё адразу. То бок, калі цябе стопаю і знаходзіць там нешта цікавае, табе пиздец. Таму людзі вось у Беларусі, яны, калі яны, скажам, беларускамоўныя, у іх ёсць тэлефоны, смартфоны, яны, сустракаючы ментоў на вуліцы, апускаюць вочы і перастаюць размаўляць па-беларуску, калі яны размаўлялі, і пераходзіць на расейскую пры ментах, каб не прывабіць да сябе ўвагу. Таму што калі ты прывабліваеш да сябе ўвагу, то табе аўтаматычна пиздец. Ну і адпаведна трэба выглядаць як сярэдні такі норміс. Таму што калі ты прывабліваеш увагу ў Беларусі, да цябе даебуцца. А увагу прывабіць можа твой знешні выгляд нейкі занадта яркі, занадта яскравы. Магчыма, якія-небудзь татуіроўкі ці пірсінг могуць прывабіць увагу, скажам, вось мова можа прывабіць увагу, на якой ты размаўляеш. Калі гэта не расейская мова і не ангельская, таму што гэта могуць быць турысты. Вось ты размаўляеш па-беларуску, ты прывабліваеш увагу, чалавек разумее, што хутчэй за ўсё ты не паляк і не іншы які-небудзь турыст, ты звычайны беларус, ты размаўляеш па-беларуску, значыць ты супраць рэжыму. Ну і можна цябе круціць далей і пускаць па крузе усім аддзяленнем потым. Ось, канешне, лепей кнопачны, але гэта не гарантыя ніякая. Добра, што я стары ліцвін, а не беларус. Стары ліцвіны гэта беларусы са знакам якасці. Так, General Безерк Вейбрутеньен. Можно по-нормальному? Я выдалю твое паведамленне на ўсялякі выпадак. Не трэба пісаць на мовах, якія я не разумею. Нямецкая з'яўляецца адной з такіх моваў, таму я выдалю на ўсялякі выпадак. У маім чаце можна пісаць толькі па-беларуску, па-расейску, па-украінску, па-ангельску і па-польску.
Все, все астатнія мовы будуць выдаляцца. Таму што я не хачу бан. Так, а яка ментальність і світогляд в білоруських ментів? Навіщо люди йдуть туди працювати? У менты, до речі, йдуть люди літарально ті ж самі, що і люди, які йдуть у наставники. Тобто, коли ти нічого не вмієш, у тебе IQ як у мікрофонового адміна, і ты яшчэ і нарадзіўся, скажем, у беднай сям'і, то у цябе варыянты два асноўныя. Ты ідзеш альбо вучыцца на настаўніка, вось асабліва калі ты жанчына, гэта варыянт такі сапраўды жаночы, ідзеш на настаўніцу вучыцца і потым проста прамываеш мазгі дзецям у школе. Альбо ідзеш ментом, гэта больш мужчынскі варыянт. Калі не хочаш сядзець, вывучаць нейкую тэорыю складаную, можаш проста пайсці ментом і зарабляць нейкія сярэднія грошы па Беларусі. Я гэта так бачу. Ну і адпаведна ментальнасць і светапогляд у гэтых людзей адсутнічаюць. Яны ні пра што не думаюць. У іх проста ёсць праца, яны абсалютна дакладна разумеюць, што яны не здольныя на будь-якую іншую працу. Яны абсалютна 100% праінфармаваныя аб тым, што іхнюю працу можа выконваць нават малпа, калі ёй даць такую магчымасць. І таму яны за сваю працу трымаюцца ўсімі рукамі і нагамі і адпаведна выконваюць абсалютна ўсё, што ім спускаюць зверху. Так працуе, дарэчы, не толькі сістэма настаўнікаў, сістэма ментоў, так працуе большая частка дзяржаўнага апарату ў Беларусі, дзе на кіруючыя пасады спецыяльна ставяцца людзі з такімі ніжэй за сярэднімі здольнасцямі, якім даводзіцца прама ў лоб, што вы на гэтай пасадзе знаходзіцеся толькі пастолькі, паколькі я так вырашыў. Я, Лукашенко, так вырашыў, што вы будзеце сядзець на гэтай пасадзе, вы нішто, вы лохі, вы нічога не ўмееце больш, акрамя таго, каб сядзець на гэтай пасадзе. Ведайце гэта, таму што калі вы зробіце нешта такое, што мне не спадабаецца, я вас адразу хуйну з гэтай пасады, і працы вы сабе не знойдзеце. Не толькі таму, што я выдам вам воўчы квіток, з якім вас не возьмуць нікуды больш на працу ў Беларусі. Я магу нават не замарожвацца з гэтым. Я магу вас проста звольніць, і вы, бесталанныя уебаны, не знойдзеце сабе працу. Таму што вы бесталанныя уебаны. Вы можаце быць толькі ментом, блядь, альбо настаўнікам, альбо палоць градкі на сваім участку зямлі, які нават вам не належыць. Слухайте, давайте я отойду на пару хвилин, мне треба поссать. Какую-нибудь музычку вам поставлю. Покуле. Так, вот это поставлю вам. Пойду посту. Я скакала, плясала кругом милого двора. Ой, лёле, колено, лёле, ягода моя. Потирала ключико шелкового пояса. Ой, лёле, колено, лёле, ягода моя. Но мои ключи
Так, я зноў з вами. Заварыў сабе яшчэ гарбатку. Ведаеце, як ваш баця, калі ўставаў на працу раніцай. Бонеф. Бонеф. Вось. Гэта я. Ваш баця вырас і зрабіўся мной. Так, давайте видос глядеть. Потому что я, дарэчы... Ну что тут у чаце? У чаце нешта было яшчэ. Нешта чат ідзе медленно, капец. А ты маеш на увазе затрымку ці што мало пишуць? Ну, затрымка звычайная, ютубаўская. А то, што мало пишуць, ну, выбачайце. Я андэграунд беларускамоўны стрімер. Ну, а бабка і старші люди, які тільки по-білоруському говорять. Ну, так яны паміраюць. Разумееш? Яны паміраюць. Іх становіцца ўсё менш з кожным годам. Прыйдзе час і пакаленне людзей, якія упіталі беларускую мову з малаком маці, знікне цалкам. Не будзе больш ніякіх беларускамоўных старыкоў. Застанецца пакаленне тых саўкоў, якія спецыяльна прыехалі ў горад пазбаўляцца ўласнай беларускасці, таму што яны сваю беларускасць разглядалі як праяву правінцыйнасці і калхазанства. Вось гэтае пакаленне, яно зойме месца старыкоў. Маладыя людзі таксама будуць прамытыя беларускай адукацыяй і немагчымасцю выехаць за мяжу паглядзець на іншыя краіны. А русинскую мову можна пісаць? Можаш паспрабаваць. Можаш паспрабаваць, але калі я не зразумею, то я выдалю таксама. Генеральны акруг Беларусь, ці як там, не памятаю, тыпу рэферэнс на тое, што ў нас акупацыйная зона. Ясненька. Але по-нямецку больш не пішу. Так, давайте видос. Хочу видос. Дарэчы, донатьте. Замаўляйте відэа. Наставниками, основном же наставники, школа. И чему так отбивается? Потому что наставники залежные. Это такая профессия, что когда они позбавлены працы, им нема куда идти. Так, это таму, што гэта бесталанныя уебаны, усялякія бабкі-сракі, якія нічаму не навучыліся ў гэтым жыцці, і ў нармальнай краіне яны проста сядзелі, гадавалі дзяцей, варылі баршчы, блядь, і капуснікі. Дапамагалі сваім мужчынам зарабляць грошы. А ў Беларусі і ў прынцыпе ў постсаўку гэтыя жанчыны, улічваючы, што іхніх дзяцей яны аддаюць у школу, у іх вызваляецца шмат вольнага часу, яны проста ідуць вось на такую працу, дзе не трэба асабліва галавой працаваць, не трэба асабліва прыводзіць у рух сваё шэрае рэчыва ў мазгах. Проста сядзі і пізді нейкую хуйню. То бок нават можна прапагандай не займацца. Ведаеце, калі настаўнік сапраўды актыўна прапагандуе дзяржаўную нейкую пазіцыю ў школе, напрыклад, на уроку гісторыі, гэта яшчэ значыць, што вам патрапіўся настаўнік трудаголік, які адказна ставіцца да сваёй прапагандысцкай працы. А ў бальшыні выпадкаў гэта проста людзі, якія вам будуць пераказваць новостную перадачу, якую яны учора паглядзелі, вынікі якіх-небудзь гульняў спартовых. У нас на геаграфіі, напрыклад, абмяркоўваліся, блядь, пастаянна перамогі Домрачавай, гэтай скаціны, блядь, ебларускай, замест таго, каб нам тлумачыць геаграфію.
Ну і адпаведна я выйшаў са школы, я ніхуя не ведаю пра геаграфію абсалютна. Усё, што я ведаю пра геаграфію, я сам вывучыў, альбо мусіў вывучыць, навучаючыся на біёлага у тых аспектах, у якіх геаграфія мае стычнасць з біялогіяй, але не больш за тое. Звычайныя беларускія настаўнікі, яны такія. Знаете, и они полностью, это вот структура еще при Советском Союзе была выбудована, полная залежность. И это эксплуатовали, этот страх этих людей. Я это все цудовно разумею, и, конечно... Я таксама разумею. Их обвинувачивать в этом. Я таксама разумею, але я іх у гэтым абвінавачваю, таму што гэта проста паразыты на целе грамадства. Что, ну что ж, человеку страшно. Система виновата. Вось гэтая гісторыя легендарная пра В тебе скільки іноземних було в школі? Ти маєш на увазі іноземних вучняў ці іноземных моваў? візіт адэптаў рускага міра Лімонова і Дугіна. У нас у школе, яшчэ ў маёй першай школе, гэта была 17-я школа, здаецца, гораду Віцебску. У нас быў вучань адзін з Расіі. Адгадайце, як яго звалі? Давайте ваши варыянты ў чат. Як звалі вучня з Расіі? Чакаю. Вучань з Расіі, там яшчэ апынулася, што ў іх праграма нейкая ебанутая, якая была на год наперад, і ён, навучаючыся ў беларускай школе, фактычна паўтараў матэрыял, які ён ужо прайшоў. Такая вялікая дзяціна была. Мы некаторы час нават стасаваліся, таму што нам было па адным шляху дадому ісці са школы. Махмуд? Не Махмуд. Так, паведамленне выдалена. Мухаммед, не Мухаммед. Звалі гэтага чалавека Іван. Адгадайце, якое ў яго было прозвішча. Так, у мене друга іноземна була російська, нахуй. У Беларусі расійская мова гэта абавязковы прадмет. І ён не ўспрымаецца як замежная мова. Замежная мова у нас ангельская. І яна выкладаецца, ну у мяне яна выкладалася з першай клясы, але гэта быў тыпу такі факультатыў. Па-мойму, звычайна яна ці то з другой, ці то з трэцяй пачынаецца, а так вывучаюць расейскую і беларускую адначасова. Іванов, правильно. З гэтымі расейцамі толькі так і трэба, то бок. Па-першае, бацькі вельмі шырокай фантазіі людзі. Так. Па-другое, так бы мовіць, адразу разумееш, з кім маеш справу. Дарэчы, калі не лічыць майго дзеда, якога я нават амаль не застаў, гэта быў літаральна адзіны чалавек, якога я сустрэў за ўвесь той час, што жыў у Беларусе, якога звалі Іван. І адзіны чалавек з прозвішчам Іваноў. А цяпер здагадайцеся, якое самае папулярнае прозвішча згодна статыстыкам у Беларусі. Иванов. Иванов, блядь. Иванов, нахуй. Я бачу толькі аднаго Иванова. За ўсё сваё жыццё ў Беларусе бачыў толькі аднаго Иванова, блядь, Ивана, ёбанага яго ў сраку. І то ён быў расейцам. Можете сабе такое уявіць? Вось, а наконт моваў, не, у нас ангельская па стандарце. Некаторыя, я ведаю, вывучалі іншую мову. Я чуў, што вывучаюць некаторыя французскую, блядь,
Ну, пакаленне маіх бацькоў яны вывучалі ў школе нямецкую мову, але гэта была яшчэ савецкая школа. Такая савецкая і такая раннебеларуская, таксама савецкая. Так, була на выбір німецька мова, але генії батьки вибрали РОС. Спочуваю. То які іноземні мови були в тебе в школі? Я ж сказав, ангельська. Ангельская одна. Ну, типу, калі не лічыць расейскую за іншаземную, таму што на расійскай мове выкладаліся ўсе прадметы, акрамя беларускай мовы і літаратуры, то так. Толькі вось ангельская мова адна. Я ведаю, у Польшчы, здаецца, 2 замежныя мовы павінны здаваць. То бок яны здаюць польскую і 2 замежныя. Я сустракаў людзей, якія вывучалі расейскую мову, таксама, дарэчы. Што забаўна, бо гэтыя людзі не ведаюць расейскай мовы, што наводзіць на думку аб тым, што школьная адукацыя ў Польшчы гэта прыкладна такі ж самы крынж, ну, па ўзроўню навучання, у тым ліку мовам. Але у Польшчы, прынамсі, можна аддаць сваё дзіцяці альбо ў прыватную школу, або займацца хоумскулінгам. У снежні 94-го, калі Лімонаў праз вакно ДК бег, і калі там была вялізная бойка, і у сваіх успамінах Лімонаў потым пісаў, што Зянон Пазняк нацкаваў на мяне сваіх нацыяналістаў, іх была мэта нас моцна збіць, альбо нават забіць. Што вы можете сказаць па гэтай гісторыі? Зянон Пазняк нацкаваў на мяне свой велізарнейшы хуй, і мне прыйшлося уцякаць праз фортачку, блядь, у туалеце ДК, каб пазбегнуць камшота прямо у маё руснявае вусатае ебало. Хаця, блядь, калі Лімонова гэта ў прынцыпе пужала. Хто чытаў, як жа гэтая кніжка называлася? Такая, типу, кніжка-дзённік. Гэта адзіная хуйня, якую я чытаў у Лімонова. Блядь, ён там апісвае, карацей, свае будні у замежжы. Не памятаю, як называецца. Давайте паспрабую загугліць. Які ў яго там кніжкі. Мабыць, нешта кшталту дневник неудачника. Так, дневник неудачника я чытаў. Вось усім раю, каб зразумець, што расейскага нацбола такой ерундовіны, як камшот з велізарнага мужчынскага хуя. Мужчынскага хуя. Галоўнага, каб не жаночага. Для яго не складаў бы ніякай пагрозы. Гэта ва ўсіх беларускамоўных класах нельга было вывучаць ангельскую як замежную, ці гэта толькі ў маім горадзе так ахуенна атрымалася. Я не навучаўся ў беларускамоўнай школе і ў беларускамоўных клясах. Я навучаўся ў звычайнай расейскамоўнай школе, у дзвюх звычайных расейскамоўных школах, дзе па-беларуску выкладаліся толькі беларуская мова і беларуская літаратура. Каран, Ванька, гэта вы аб чым? Пам'ятаю, були підручники з російської мови, і там були ілюстрації, типу діти в українських нацкостюмах з паляницею, і навпроти діти російські в російських нацкостюмах з караваєм. Междометие. Вы будете просто рандомное слово писать в чате, что? Коран, Ванька, междометие. Не разумею. Я не памятаю, как у нас у расійскамоўных падручніках, у падручніках по расійскай мове былі падобныя параўнанні. Вось і беларус, не ведаю, з бульбай, а вось
великорусский великобрат Махмед. Не ведаю, з бліном на лопаті. Не, у нас такого не було. Я такого не пам'ятаю, принаймні. Я, в принципі, зауважаю, так, глядячи, усприймаючи успаміни різних людей со школи, я розумію, що я просто трошки, ну, по іншим кірунку пайшов, і інші речі мене цікавили. Тому що я не пам'ятаю абсолютно нічого, ну амаль що нічого з того, що ми проходили на гуманітарних предметах недзе кляси до 9. Абсолютно ніхуя. Мені завжди було більш цікаво там всякі науки натуральні, типу біологія, хімія, фізика, математика мені подобалася. Історія, там, мови і інша хуйня не откладалася абсолютно, мені було поїбать. Так би мовити, я звичайний білорус, мені політики не треба. Ну, это глупство там, что там они пишут. Они теперь мне что там пишут. По-перше, у вас був мітинг у підтримку Джохара Дудаєва, так? Чи ні? Нет, уже Лукашенко был, здається, 95-й год. Это был снежный 94-й. 94-й, так. Было. Помню, что это уже не лето было. Вот, это был митинг, уже были проблемы. И с тяжкостью мы выбили площадь Парижской коммуны, такая оперного театра. И это был митинг. Ну и там было, может, 30, может, 50. Ну, у своїх успамінах Лімонов пише, це мітинг був у підтримку Джохара Дудаєва. Не, він все переблитав. Было б лепей, конечно, коли б это был митинг у підтримку Джохара Дудаєва. Можна було б додатковий плюсик Пазняку поставити. Так, беларускамоўная школа, у якой я вучыўся до 3 класа, пару год таму стала рускамоўнай. Да, в прынцыпе, мне здаецца, значная частка беларускіх школаў, так званых, яны беларускія толькі на паперы. Насамрэч, там усе па-расейску размаўляюць. А беларуская мова зводзіцца да таго, што людзі гэкаюць і кажуць шуфлядка замест яшчыка выдвижнога. Так, мені цікаво, чого не було слов'янських, іноземних, польська, чеська, особливо в західних регіонах. Ну, хутчэй за ўсё, таму што Украіна гэта такі ж самы постсавок, як і Беларусь. Не трэба чакаць ад такой краіны, што яна будзе даваць магчымасць у звычайнай дзяржаўнай школе вывучаць такія мовы, як чэшская, скажем, ладно, польская. Чэшскую то дакладна ніхто б не стаў замарочвацца на тым, каб вывучаць гэтую мову. Абсалютна. А польскую вы там і так вывучыце, пакуль будзеце трускаўкі на польскіх фермах собі збіраць, на польскіх фермах. Это люди, якія, ну, сур'ёзна нічого не ведаюць. Яны займаюцца прапагандай і адбеліваннем самих себе. Таму любое глупство, якія яны пішуць, гэта распаўсюджваецца і робіцца такой хадзячай хлуснёй. Я не хочу... Вы бачылі гэтае анімэ «Хадзячая хлусня»? Сказаць, як было. А было так, вот быў гэты мітынг, все было хорошо, и а я это митинг вел, мне дают записку. Зенон Станиславович у клубе тонкосуконного комбината на Матусевича русские фашисты проводят свой съезд. Мне дают записку. Вот. Ну, я в этой ситуации вельми аккуратно поступил. У конце своего выступу критикой. Дарэчы, хто яшчэ падабайку не паставіў і каму бяспечна яе ставіць, ставім. Гэта прасоўвае трансляцыю. Критики Лукашенко, якія цяжкасці ўзніклі там з Расіяй, ўсё, таму што Лукашенко адразу грамадства не ўспрымала нацыянальнае. Я кажу, вот так. Нацыянальнае. Варта падкрэсліць. Прыклад, паглядзіце, вот мы з вами тут збіраемся. Была великая проблема, как нам собраться на этот митинг. А в этот час у клубе тонкосуконного комбината на Матусевича, там мы звычайно свои съезды проводили, отбывается съезд русских фашистов. И они там выступают, ну и рассказывают.
А вот глядіться, что это просто плевание у твар белорусов. У нас кожен третій загинув, у нас була така війна. Ось. А вы сами поехали туда? Так, охуенно. Ну, якби да слова пра тое, чаму я лічу, што пазняк таксама носьбіт тых савецкіх траўмаў, хоць і ў меншай ступені, якія прывялі Беларусь сучасную туды, куды яны прывялі. Так, охуенно. Фашысты. Усё па савецкіх метадычках. Галоўнае не сказаць, што беларусы пакутавалі праз вайну нацыянал-сацыялістаў з камуністамі, з бальшавікамі. Так, чуеш, так зараз в Поляндії багато забезпечених укрів, настільки забезпечених, що в поляків горить від їх машин та житла, що вони купують ці укри, полуницю не будуть на фермах збирати. Ну, так. Але мне здаецца, што ўсё ж такі забяспечаныя украінцы ў Польшчы гэта меншасць тых украінцаў, якія сюды едуць на працу. І ў гэты час На працу альбо проста уцякаюць ад вайны. гэтая ж улада Лукашенко даюць магчымасць рускім фашыстам сабрацца на святой зямле ў Беларусі. Вот. Я толькі даў інфармацыю. Ну вы сами поехали в УДК с ними, ці не? Значит, я даю эту інфармацыю, я ведаю, што будзе. З аднаго боку фашысты, з іншага боку рускія, так бы мовіць. Я разрываюся просто паміж тым, каб даць ім пізды, або, не ведаю, даць медаль героя Ебларусі. Заканчивается митинг, и я бачу, все побегли. Ціхенько все побегли. Я уже ведаю, что будет. Усе Фашисты, а можно уступить у партию? побегли у троллейбусе, в автобусе. Все поехали туда. Я чув, что тут проводится съезд фашистской партии России. Напереди наши Можно записаться. женщины с господарскими сумками. Мне, конечно, не вельми подобается, что ваша партия российская, але... Там ахова была ихняя, они кидаются на эту. Этими кабеты наши этими сумками почали молотить этих самых фашистов, этих ахову. Они там пробовали супротив их карате. Ну, до речі, я кринжую все ж таки з гэтай практики называть их фашистами. І яны нацболы, блядь, былі і заўсёды, бля... заўсёды сябе менавіта так вызначалі і прытрымліваліся рыторыкі тупа такіх чырвона-карычневых. Хочаце называць гэта фашызмом, окей, але, па-мойму, ну, калі іх ужо і залічваць там да якой-небудзь такога врушняку фашысцкага агульнага, то больш это падобна на нямецкіх нацыстаў, але нават на іх не тое, каб вельмі. Гэта проста саўкі сталіністы. Які нахуй фашызм? Ну камон. Був в вільному місті Данцигу, не, в Гданьску не бываў. Тупо пожилой. Так. Выбрыкивались, разумеется, ногами брыкались. Наши женщины, кажется, пенсионер. Блять, як спарадаваць голос Валакаса? Тупо пожилая. Не так. Пожилая. Блять, я не умею. Пожилая. Мне 54 года, я гей. Меня зовут Валерий Альбертович. Мне 54 года, я гомосексуалист с Бимбасу. Да, я с Бимбасу. На святой земле белорусские пенсионерки раебашили фашистов, блядь. Обема нахуй. Разъебаша, блядь. Мне 54 года, у меня ноги нема, я не разумею, як можно на святой земле эту фашистскую мразь
Мы убили вас, мы вас спалили еще в Одесском в доме профсоюзов. Да, я... Ой, не, это ж нас полили, блядь. Ой, извините, дедушка, забыл. Да. Мне 54 года, я всю жизнь на Донбассе. У меня нет половой головы, но я протягиваю, продолжаю служить. Этими сумками их взмолотили, ворались в залю, и они там кресло кидали, супротивник. Выгнали, а Лимонов утек у туалет, из производного туалета. Что это за хлощня? Ничего Выскочил я на не улицу, а там утекаю. милиция зловила. Ну, его зловили и депортовали в Россию. Вот такая была комичная история. Я вам скажу, но вот белорусы спокойный, справедливый, рахманный народ. Никто их не призывал. Я просто ведаю психологию, бо белорусу сказать, что тут фашисты тебе на голову сідаються, больше ничего не треба казать. Они поехали сами, зробили свою справу, повыгоняли. Приезжает таки Жириновский, был такой, коли не забыть. Я дедушка старенький уже. Мне 54 года, я не хожу биться с этими русскими фашистами. Что я буду биться? Просто кинул им гранату. Да. Значит, ну что, ясно, как он выказывался с белорусом. Блять, я не умею, я не могу падтрымліваць пастаянна гэты голас. Гэта патрэбная практыка. Трэба паставіць голас, каб увесь стрым весці у такой манеры. Значит, решили его бить. Собралась велизарная натоўп людей, может, 1010, а он повинен был выступать каля палаца спорту. И почали его бить. Що мені тут Атрымаўся блэк-метал, тупо пожилой. Спитай поляків, що вони думають про Єжи Косинського і про його найвідомішу книгу. А я не ведаю сам, хто гэта. Когда Валака скончит карьеру, кончит, надо своего собственного со знаком качества сделать, стягивать деньги с СНГ. Так, чаму бы не? По-моему, там же Валакаса уже было некалькі, прынамсі нават пародыяў на арыгінальнага. А мы можем свайго зрабіць. Можете вон беларусіяне заданаціць, каб ён стрыміў пастаянна таким голосам. Я думаю, что ён пацягне. Ён і так бясплатна глядзіць відосы і ў гульні гуляе за так. Думаю, калі б вы яму закінулі там евро 10, то ён бы цэлы год стрыміў у стылі Валакаса. Ён же робіць гэтую чат-рулетку часамі, можа пранкі паздымаць. Я лічу, перспектыўны накірунак стрымінгу. То есть рассказывал, что я там ему так само дал по правде. Значит, он утекал, фиги там показывал, бо он у юбилейной гостиницы побач, он туда утекал. Другой, это первый раз его лупили. Приехал, так? Другий раз приехал. А зразу пішов Верховний Совет. І треба ж було так здаритися, що споткав у канцелярії Сергія Навумчика і Петра Садовського, наших депутатів. А ти чого сюди? А я вот это то. И это я самый Навумчик с Садовским, его спустили по лестнице. Он полечил все ступеньки. 2 раза приезжал вот такие вот... База. Что тут сказать? Ворожи, белорусы эти выказываются. И 2 раза его лупили и больше не приезжал. Вот вам рахманные белорусы. Так что есть межа. Есть межа, Беларусь будет терпеть, и все. Але есть речи, которые даст по морде и пойдет на обед. Калі вам падабаецца тое, што я раблю, вы можете падтрымаць мой праект, паставіўшы яму суперлайк на Ютубе альбо заданаціўшы праз сервіс Buy Me a Coffee. Спасылка ў апісанні да гэтага роліка. Давайте паразмаўляем, як вы жылі на піку вашай палітычнай кар'еры ў Мінску ў 90-х. У вас было шмат прыхільнікаў тады, але я так разумею, не ўсе любілі Зянона Пазняка, то бок, напэўна, не зусім было і вам бяспечна перасоўвацца па Менску, так? Не так. Не так. У вас была свая ахова персанальная? Что за человек такі? Усё яму не так, усё неправда.
А як Хоч ви- би раз ви сказав, так користалися було. громадським транспортом? Ці Так небяспечна, так мяне расстраляли, вось як Лукашенко. Ну нормально. у вас Всі якась повірили. спецмашина була, ці на таксі? Только громадским. Тільки громадським. Терпеть. Слухай, мозговый суп можешь стварыць 10-гадзінную версію гэтага фрагменту, дзе пазняк полтора беларус можа цярпець вось так 10 гадзінаў, калі ласка. Я гэта хачу. Я гэта хачу побачыць. Ви їздили? Я буду гэта слухаць просто на фоне, калі буду там канспекты якія-небудзь пісаць ці у транспарце ехаць, я буду просто гэта слухаць. Один без І ахову, насолоджуватися. Я громадським. ездил один ночью, 2 годины ночи, я спотыкаўся на вулиці з п'яними людьми, які нешта мне пытали, а потім «О, так это ж Позняк!» Ось. Такі просто пачынаюць это перакрыжоўвацца, маляваць колу вакол сябе крэйдай. Это Позняк. Ніколи не було негативних моментів. То бок за ўсе гэтыя гады ніколі не было, што нехта там Не, могли побиться з вами? вечором Это водитель белорусский спинить Гитлер. троллейбус і прибігши до мене, побачив, що я в тролейбусі просить автограф. Ну, такі речі були. А яка у вас кватэра была? Вы жылі Падыходзіш у аўтобусе да Пазняка нацыянальны чалавек, просіць аўтограф, і ён яму малюе, як тысак карацей свастыку просто на руцэ. у нейкай у хрушчоўцы звычайнай, ці у вас нейкая там Ладно, гэта ўсё жарты. Насамрэч Пазняк распісваецца егелонскім крыжом. спецкватэра Ну, вось такім, як зараз мы бачым на відэа. была? Ну, звичайно, Што таксама неправда, але гэта гучыць забаўна. квартири, я ще до політики мав квартиру. Звичайно, у блочному домі. То бок, калі вы сталі нардепам, ваше жыццё так не змянілася асабліва? Ну, разумеете, тут что? Одиное, что мне примусили телефон поставить. У меня не было телефона домашнего. Это было привилегия. Гэта правильно. Телефона мало хто мав. І він мені був якби і не потрібний. От, і мене примусили поставити телефон. Окей, вельми добре, мав телефон. Я думаю, Пазняку нават сёння не патрэбны телефон. То бок, калі б яму не прыходзілася палітычныя каментары даваць пастаянна, ён бы, у прынцыпе, і телефон выкінуў бы ў сметнік, і кампутар, і просто б хадзіў, як ён казаў, як будзе выглядаць вашае жыццё у вольнай Беларусі будучыні, Зянон Станіславович? Ну, я буду хадзіць просто на рэшку, рыбку лавіць і глядзець на тое, як цячэ вада. Это, у прынцыпе, дарослая мара беларуса. Вот и все, что изменилось. А остальное ничего не менялось. Я ходил свободно по всем городе в любой час дня и ночи. Ніколи Я б таксама хацеў, улічваючы, што праз год 15, асабліва ўжо не кажучы пра старасць там нейкую, увесь інтэрнэт будзе перапоўнены неўрасеткамі, то я б хацеў таксама жыць без электрычнасці і без інтэрнэту, просто ў нейкай хаце пасярод лесу, рубіць дровы, забіваць вавёрак і трусоў якіх-небудзь з лукам, і іх паліць на вогнішчы і есці. Просто без солі, без прыправаў, просто браць і зубамі разгрызаць іхнія трусовыя галовы. не было неготовных моментов. А якая зарплата была ў нардепа ў тыя часы? Ніякая не была. Ужо апошнія гады, Галоўнае яшчэ жанчыну туды, каб дзяцей пастаянна рабіць і выпускаць іх у лес. Просто выпускаць у лес, каб яны вучыліся жыццю. Такім чынам ствараючы папуляцыю лясных людзей, беларусаў, якія зробяцца ў будучыні асновай вольнай беларускай нацыі. На сухую есці, да можна і не на сухую, таксама набраць вадзічкі у рацэ, закіпяціць яе нормально. Напоі можна усялякія варыць на ягадах, на травах. Все нормально можна зладзіць у лесе. Можна было перейти на професійную работу. І я перейшов на професійную работу. Тады была шалёная інфляція.
І таму цяжка нават сказаць, колькі мільёнаў я атрымліваў, я ўжо забыўся нават. Это трэба было пераводзіць у даляры. Ну, где-то это в межах, можа, $200 в месяц, может так. Это были великие гроши на Ну, той час. конечно. Потому что инфляция была. Конечно. Вот. Пішуце, потым гэтых дзяцей лавіць і есці. Ну, насамрэч, ты ж не будзеш ведаць, што гэта твае дзеці. Калі ты іх дастаткова шмат зробіш, можна проста ўсіх людзей, якіх ты сустрэнеш, забіваць і есці. Не разбіраючыся ў тым, ці гэта твае сваякі, ці не. Ведаеце, такі анархапрымітывізм сапраўдны. Галоўнае, щоб цянка була. Ну так, то бок гэтых дзяцей трэба з кімсьці рабіць. Са штучнай вагіны дзяцей не наробіш шмат. Я ўжо не кажу пра трапікаў беларускіх. Бо, скажем, там журналіст, ну, мог $300 атрымліваць, болей атрымліваў, чым нардэп. Ось. А ў асноўным до апошняго часу ніякой аплаты нардэп не атрымліваў. Адзінае, што ён меў бесплатны праезд на ўсіх відах транспарта, акрамя таксі. Добра, давайте крыху паразмаўляем Нормас. пра міжнародную палітыку. Вось некалькі дзён назад Маргінес, що мало білорусок в Польщі, що підтримують твої погляди, просто береш білоруську і робиш дітей. Гэта не так проста, як яно гучыць у твоіх словах. Сапраўдныя правыя погляды. Да справа часцей за ўсё не ў поглядах. Часцей за ўсё жанчыны сучасныя, яны проста разбэшчаныя тым выбарам хлопцаў, які ў іх маецца. То бок раней яшчэ, вядома, жанчыны яны па дэфолце папулярныя, асабліва калі яны прыгожыя, таму што эвалюцыйна, у тым ліку наш від, у нас палавы дымарфізм выглядае так, што самца абірае самка. І задачай самца ёсць паказаць сябе для самкі, вось, быць найпрыгажэйшым, наймацнейшым, найспрытнейшым, каб самку ўсё ж такі асемяніць. І здзейсніць апладненне, панараджаць дзяцей. Так працуе ў бальшыні, ў прынцыпе, відаў ва ўсім біялагічным свеце, акрамя хіба што якіх-небудзь гіенаў, магчыма, бо там самкі такія, выконваючы праактыўную ролю. Ну і там ужо не кажу пра грыбы усялякія, ці там ніжэйшыя арганізмы. У пазваночных абсалютная большасць працуе так, што самка, яна статычная, яна выконвае функцыю запасання рэчываў харчавальных для дзяцей і вось такіх, як бы, нейкага пачатковага бусту для іх. Адпаведна, яна павінна быць статычная, таму што з гэтым грузам вялікім, з гэтым тлушчам, альбо, не ведаю, калі мы кажам пра людзей з гэтым патомствам, у будучыні асабліва далёка не эмігруеш, і ў гэтым задачы ты няма. Задача самкі эвалюцыйная — гэта сядзець на месцы і чакаць прынца. Гэта акурат нармальна, але ў сучасных умовах жанчыны, яны разбэшчаныя велізарным выбарам, які дае інтэрнэт. Інтэрнэт, соцсеткі, асабліва Інстаграм, у якіх любая жанчына, нават калі яна не вельмі прыгожая, рэгулярна атрымлівае прапановы ад рознага кшталту хлапцоў, ад рознай якасці хлапцоў. І яна абірае сярод гэтай велізарнай колькасці, пры гэтым яшчэ назіраючы за тым, як у прынцыпе выглядаюць стандарты у ейных сябровак, у прынцыпе у жанчын па свеце. Гэта ўсё ў Інстаграме, ўсё прыватнае жыццё, яно даўно там выкладзенае, ніякай інтымнасці няма. Адпаведна, усе пра ўсіх усё ведаюць, хто з кім сустракаецца, хто з кім як дзеліць бюджэт, і ў прынцыпе як хто з кім, на якіх умовах, карацей, дарослыя людзі жывуць паміж сабой. Адпаведна, жанчына, яна хоча, гэта абсалютна нармальна, хацець найлепшага. І вось яна проста сядзіць і абірае. Я, па-першае, я не хачу
я не хочу удзельнічаць у гэтым конкурсе. То бок я не хочу просто, так бы мовіць, пакідаць сваю заявку і спадзявацца на тое, што сярод нейкіх дзясяткаў уебанаў я апынуся тым самым, які будзе спаўняць усе крытэрыі. І больш за тое, я не хочу, каб на працягу нашага сумеснага жыцця з жанчынай гэты самы конкурс працягваўся. То бок я там недзе праёбся, згубіў працу, ці просто не ведаю, неўдалы нейкі перыяд у маім жыцці, я зрабіўся больш дэпрэсійным, менш увагі, у прынцыпе, людзям пачынаю прысвячаць не толькі там уласнай жанчыне. І, адпаведна, я раблюся некарысным, нудным, і мяне можна кінуць для нейкага іншага хуя. Мне гэты падыход з самага пачатку не падабаецца. Акрамя таго, я не той, каб шмат ад гэтага атрымліваю. То бок у жанчыне, як я ўжо сказаў, не трэба рабіць нічога, каб мець стасункі рамантычнага характару з мужчынай. Адпаведна, няма ніякіх матэрыяльных матывацыяў для таго, каб рабіцца цікавым суразмоўцай, каб, не ведаю, займацца нейкімі цікавымі хобі, альбо нават прыбіраючы ўсё гэта, нават калі вы лічыце, што гэта ўсё не жаночае заняцце, што з жанчынай не трэба размаўляць, трэба яе ебаць. Ну, далёка не кожная жанчына, у прынцыпе, заматываваная аказваць вам нейкія прызнакі ўвагі, любіць вас, клапаціцца пра вас. Таму што, вы, калі занадта шмат ад жанчыны патрабуеце, яна вас не абярэ, яна абярэ нейкага іншага уебана, які не будзе ніхуя патрабаваць ад яе. То бок, гэта ўсё ускладняе сітуацыю. Я ўжо не кажу пра тое, што людзям з высокім IQ складана знайсці пару. У мяне IQ вышэй за сярэдняе, адпаведна, гэта складана. То бок, з большай часткай людзей мне, ў прынцыпе, складана падтрымаць размову. Не таму, што мне няма пра што размаўляць. Я магу сядзець на стрыме 3 гадзіны піздзець усялякую хуйню на аўдыторыю ў 10 чалавек, на матэрыяле, відос плюс чат. Для мяне гэта акурат не праблема весці размову нейкую жывую з чалавекам. Праблема, што, любая тэма, якую я падымаю ў размове з большынёй людзей, аказваецца для гэтых людзей чужой. Вось, у прынцыпе, большасць людзей, яна не тое, каб пра размову. Большасць людзей, яна разумее мову сексу. Вось, галоўна, то бок, нормісы пачынаюць сустракацца, яны ебуцца, наражаюць дзяцей. У прамежках часу паміж гэтымі дзеяннямі яны не размаўляюць асабліва паміж сабой. Яны не ведаюць, слухаюць музыку, шпацыруюць, ходзяць у кафешкі і рэстараны, а размаўляць патрэбы ніякай няма. І гэта мінус высокага інтэлекту. Яшчэ адзін мінус высокага інтэлекту заключаецца ў тым, што людзі, з якімі ты патэнцыйна мог бы падтрымаць нейкія стасункі, нейкую размову, людзі, якія маглі быць цікавымі проста для цябе асобамі, яны ўсе шызы, Таму што высокія паказчыкі IQ карэлююць не толькі з высокай здольнасцю выконваць інтэлектуальныя задачы, але таксама і з псіхічнымі разладамі і хваробамі. А я ў гэтым сэнсе норміс. То бок, ведаеце, я захраснуў паміж нормісамі і людзьмі з высокім інтэлектам. У мяне інтэлект проста вышэй за сярэдні. Адпаведна, я занадта высокаінтэлектуальны для большасці жанчын. Яны гэта будуць інтэрпрэтаваць так, што я проста нудны, што я зануда. А па-другое, я недастаткова інтэлектуальны, каб дайсці да ўзроўню людзей з высокім IQ. Я захраснуў у такім падвешаным стане паміж двума групамі людзей, не могучы знайсці агульнай мовы з ніводнай з іх. У тым ліку гэта тычыцца стасункаў з жанчынамі. Акрамя таго, я проста жабрак, і ніводная жанчына ў здаровым глуздзе не будзе сустракацца з чалавекам, які не зарабляе грошай, які не працуе прынцыпова. Я прынцыпова не працую,
таму што я ў рот ебаў працу. Вельмі малая колькасць жанчынаў здольная пагадзіцца з такім ладам мыслення, ў прынцыпе. Вось, то бок я разумею, што ўсе прычыны, па якіх я да гэтай пары не маю пад бокам жанчыны, яны абсалютна відавочныя, яны часткова залежаць ад мяне, часткова ад абставінаў, у якіх я апынуўся, плюс міграцыя, я не так ужо і даўно эміграваў у Польшчу. Гэта ўсё накладаецца адно на другое, і па выніку я ўсё разумею. То бок я разумею ўсе прычыны, усе магчымыя прычыны, па якіх у мяне да гэтай пары няма дзяўчыны. Вось, адпаведна, у мяне няма ніякай крыўды на жанчын, я не прыхільнік усялякіх інцэльскіх рухаў, мужчынскіх рухаў, мне не падабаецца мужчынская версія фемінізму, я не аматар вялікі распавядаць пра тое, што двудупыя пачвары прадалі краіну. Не, просто, я такі дзіўнаваты чалавечак, і далёка не ўсім людзям ёсць сэнс, ёсць нейкае задавальненне, прыемнасць у тым, каб са мной стасавацца. Я гэта цудоўна разумею, ні да каго ніякіх прэтэнзіяў не маю. Ось. Я пра лес і дзяцей, я баюся жанчын. Вітаю, пане Убермаргі сябр. Дзякуй, прывітанне. Трэба як в ісламі, з жанчыны не трэба размаўляць, яе трэба ебаць. А як ты зразумеў, што ты дакладна не шыз? Я просто розныя тэсты праходзіў. Я спрабаваў сябе дыягнаставаць аўтызм, спрабаваў дыягнаставаць у сябе псіхапатыю, не ведаю, што яшчэ дэпрэсію спрабаваў у сябе дыягнаставаць. Ніводныя тэсты не паказваюць мне аніякіх вынікаў занадта сур'ёзных. То бок нават на спектры аўтызму, улічваючы, што аўтызм гэта спектр, і заўсёды можна знайсці нейкія рысы аўтызму ў сабе, я, знаходжуся на досыць такім памяркоўным узроўні. То бок я бліжэй да нормісаў. Усе тэсты на аўтызм паказваюць, што я норміс. Я адчуваю сябе як норміс. То бок, акрамя таго, што ў мяне няма жанчыны, я не магу сказаць, што ў мяне ёсць нейкія сур'ёзныя праблемы псіхалагічнага характару. Я ніколі не займаўся селф-хармам, ніколі не думаў нават пра суіцыд. Я досыць жыццесцвярджальны чалавек. Я люблю жыццё, я люблю прыроду, я нават у пэўнай ступені люблю людзей. Гэта бывае складана, але у прынцыпе я люблю знаходзіцца ў кампаніі людзей. Мне наадварот складана доўгі час у прынцыпе не камунікаваць ні з кім. Гэта прыгнятае. Калі я апыняюся ў коле, просто будь-якім коле сацыяльным, мне адразу робіцца лягчэй, адразу нейкі прыліў сілаў назіраецца. То бок я ў гэтым сэнсе абсалютна здаровы чалавек. І я бачу ў сваім жыцці дастаткова людзей з адхіленнямі псіхічнымі, у якіх гэтыя самыя адхіленні развіваліся настолькі моцна, што гэта перашкаджала ім жыць, перашкаджала ім атрымліваць адукацыю, перашкаджала ім працаваць, перашкаджала ім набываць кантакты і, у прынцыпе, неяк прасоўвацца па жыцці. Я такіх людзей бачыў шмат. Бачыў шмат людзей, якія ляжалі ў дурцы, я ніколі не ляжаў у дурцы. Усё, што я пра сябе сам ведаю, паказвае на тое, што я не шыз. У шырокім сэнсе не шыз. Таму што, калі ты маеш на ўвазе менавіта шызафрэнію, то я дакладна не шызафрэнік. У мяне няма ніякіх галюцынацыяў. Слыхавых, напрыклад, няма. Слыхавыя галюцынацыі гэта найбольш распаўсюджаныя галюцынацыі пры шызафрэніі. Хіба што вы моя галюцынацыя, і ўсё, што я чую зараз падчас стрыму, гэта таксама гулюны.
У іншым выпадку я не шиз. Блять, давайте я яшчэ раз адбягу пастаць. Посядите, послухайте. Што для нас каштоўней скарба, калі едзем мы да сябра. Доўгі год жадаем, куплі уздымаем. Калі мы збяремся разам, цешым душу не расказам. Доўгі год жадаем, куплі уздымаем. Так, я знал с вами. Так, в общем, любить нормально можно, в основном товарища, а женщину держать в качестве прислуги и инкубатора. База. Ну, я не могу про себя сказать, что я человек, якога задавальнялі б такие стасунки. Мне, в принципе, не вельмі цікавы секс сам по себе. То бок, разумееце, я у стасунках романтычных бачу сэнс пастолькі, паколькі яны дазваляюць ствараць сям'ю. А сям'я, з майго пункту гледжання, гэта выключна саюз паміж мужчынай і жанчынай плюс іхнія дзеці. То бок, я хацеў бы знайсці жанчыну, з якой патэнцыйна можна ствараць такую сям'ю. Адпаведна, яшчэ большая колькасць жанчын адразу адлятае. Таму што нахуя сям'ю ствараць, гэта эканамічна некарысна, асабліва ў сучасным свеце. Гэта і не весела. Навошта ствараць сям'ю, асабліва з такім уебанам, як я, калі можна проста сесці на які-небудзь заможны хуй і хадзіць па ўсялякіх кавярнях, рэстаранах, купляць сабе дарагія рэчы, атрымліваць дарагія падарункі. Я зноў ж такі ў гэтым сэнсе цалкам разумею эканоміку такога роду стасункаў. Вось. То бок, зноў ж такі секс, гэта, канешне, цудоўна, але я не прыхільнік вось гэтых гедоністычных падыходаў да жыцця, жыцця для сябе, без дзяцей. Гэта сумна. Я б хацеў паспрабаваць сябе ў ролі бацькі менавіта што. Вось. Але я што па фінансавым стане не здольны на такі на такую практыку, каб забяспечваць сям'ю, і ўсе астатнія іншыя фактары, якія пералічыў, яны не спрыяюць стварэнню сям'і. А стасункі без сям'і я просто не бачу іх сэнсу. Ну нахуя? Гэта просто марнаванне часу. Ну ахуя? Ну просто, зноў ж такі, калі гэта просто стасункі дзеля стасункаў, гэта павінен быць нейкі дахуя цікавы чалавек, з якім можна і паебацца, і паразмаўляць потым пасля таго, як вы паебаліся. Гэта, блядь, нерэалістычная сітуацыя, на жаль. Так гэта працуе.
Біялагічныя стымулы плюс эканамічныя стымулы. Плюс тое, што я сам па сабе не прыстасаваны для такога роду стасункаў. Так, Маргінес абсолютно психічно здорова людина, безперечно. Всі шизи в тебе на стрімі зібрались. Ну, тое, што вы шизы, акурат пацверджае тое, што я норміс. Вось это у вас праекцыя нейкая спрацоўвае. Вы хочаце бачыць ува мне шиза у той момант, калі я абсалютна психічна здаровы чалавек. То бок у мяне могуць нейкія быць экзальтаваныя погляды, але пры гэтым у чалавечых звычайных стасунках я норміс. То бок усе людзі, якія мяне сустракалі ў жыцці, яны хутчэй здзіўляліся таму, які я норміс, блядь, што я абсалютна звычайны чалавек. Так, і Лукашенко нармальны, і Маянез, і я, і ты, і ўсе тут абсалютна нармальныя. З полячками зовсім ніяк. Немає якої соковитої полячки, яка на тебе дивиться голодними очима. Полькам не цікаві мігранти з Білорусі, України. Такий, мабуть, нечаканий для тебе факт. Такий нечаканий для тебе факт. Але ми не привабливі такая демографіка сярод польскіх жанчын. Таму што мы проста нейкія бедныя уебаны з усходу, якія размаўляюць з дзіўным акцэнтам і яшчэ часцей за ўсё з'яўляюцца кансерватыўнейшымі за польскіх мужчынаў. Ну, адпаведна, вымагаючымі больш нейкіх абмежаванняў у стасунках. Зноў ж такі, навошта прытрымлівацца нейкіх жорсткіх стандартаў і крытэрыяў, калі можна проста знайсці мужика, які будзе табе ўсё выбачаць і цябе яшчэ забяспечваць пры гэтым. То бок, камон. Вядома, у такой сітуацыі велізарная колькасць жанчын апынецца старымі такімі дзявіцамі. То бок, яны будуць доўга чакаць таго самага і апынуцца у такой самотнай старасці рана ці позна. Гэта непазбежна, таму што рынок, канешне, ён вялікі, але на рынку абмежаваная колькасць гульцоў. Мужчыны, яны не будуць дастасоўвацца да жанчын, прынамсі масава. А гэта азначае, што у нас будзе назірацца проста менш шлюбаў, менш сем'яў, будзе больш самотных старыкоў. Проста таму, што яны своечасова не пайшлі на нейкі кампраміс, з уласнымі стандартамі. Магчыма, гэта і мая праблема таксама. Я належу да гэтага пакалення зумераў, да гэтага пакалення самотных людзей, якія мала ўступаюць у рамантычныя стасункі, думаюць пра кар'еру і гэтак далей. У мяне таксама свае, магчыма, ёсць нерэалістычныя стандарты, і гэта ўсё хераць. Ну вось. Магчыма. Сядзіць зараз абасраны ў сметніку, кажа сам сабе нешта дакладна не шыс. У цябе проста мужика нармальнага не было. Так я не абасраны, я не ў сметніку сяджу. Разумееш? У мяне бывае бруднавата ў пакоі, але гэта як бы звычайная халасцяцкая тэма. Нічога экстрэмальнага. У мяне няма хуйні, як у Хаванскага ў кватэры ці ў убермаргінала. Я не замароджваю рэшткі свайго, якія кідаюцца ад ежы. Косці ўсялякія, у прынцыпе, смецце ў маразільніку не захоўваю. У мяне максімум, што бывае, прадукты порцацца і ляжаць у халадзільніку, блядь, з плесенню, з гэтым сцвілем. Але гэта максімум, што можа здарыцца з маім халадзілсам. Маргінес, я б тобі дав. Девочки, налетайте. Так, пишите. Пишите мне. Не ведаю где.
Пишите, в Инстаграме можете написать. Хотя у мяне жанчын няма сярод аўдыторыі. Яны просто адсутнічаюць. Ну, не працювати – це капець який нереалістичний стандарт очікувань від життя. Да не, дохуя людей не працує і нормально живеться їм. То бок я не розумію, навошта працаваць у краіне, у якой можна прыкінуцца пакрыўджаным і прыгнечаным і атрымліваць проста сацыялку у памеры мінімальнай ЗП. Плюс да ўсяго я студэнт, а я лічу, што немагчыма адначасова вучыцца, атрымліваць адукацыю і пры гэтым працаваць і рабіць добра і тое, і другое. То бок ты альбо будзеш хуёва працаваць і цябе выганяць з працы, або ты будзеш хуёва вучыцца, што больш верагодна, і не будзе ніякага сэнсу ў атрыманні адукацыі з твайго боку. То бок ты, калі студэнт, ты павінен выкарыстоўваць увесь свой вольны час на адукацыю. Іначай ты проста дарма марнуеш час. Ты займаеш месца людзей, якія сапраўды маглі б быць матываванымі дастаткова, каб атрымаць спецыяльнасць, на якую ты вучышся. А ты проста сядзеш, блядь, і працуеш паралельна. Ну што гэта за хуйня? Праца падчас вучобы азначае, што ты не можаш пайсці на які-небудзь валантарыят у лабу папрацаваць, напрыклад, альбо не ведаю, калі вы не навуковец, хутчэй за ўсё вы не навуковец, не ведаю, проста на практыку якую-небудзь пайсці, у якую-небудзь кампанію пастажыравацца. Вы не можаце чытаць на пастаяннай аснове, спажываць нейкі інтэлектуальны контент альбо проста контент па сваёй спецыяльнасці, таму што у вас сілаў няма на яго. Я працаваў на складзе ў Польшчы, я ведаю, што гэта такое. Калі ты працуеш 6 дзён на тыдзень і прыходзіш з працы, ўсё, што ты паспяваеш зрабіць, гэта паесці і легчы спаць, потым прачнуцца і папіздаваць на працу. А адзіны дзень на тыдзень, які ў цябе вольны, гэта нядзеля, ты проста адкісаеш, таму што ў цябе не застаецца сілаў на нешта іншае. Ужо не кажу там пра хоббі, пра тое, каб адукоўвацца. Не, ты проста будзеш праёбвацца. Вось ты калі на працу ідзеш на такую, якая патрабуе шмат часу ад цябе, ты не будзеш адукоўвацца, ты будзеш працаваць. Вось і ўсё. А чого освіта хуйня, і ти йдеш по освіті працювати за досвід? Да ні, ну ось падчас твайго студэнцтва. Ось ты вучышся год, а потым у цябе летнія канікулы. Ты можаш іх змарнаваць альбо на тое, каб пайсці на працу, проста ў які-небудзь мак, ці на касе стаяць у жабцы, ці яшчэ на якую хуйню, на склад пайсці працаваць, альбо пайсці на якую-небудзь стажыроўку. Калі ты паміж працай і якой-небудзь стажыроўкай абіраеш працу, то нахуй ты ў прынцыпе атрымліваеш адукацыю. Мабыць, табе яна і не патрэбная нахуй, мабыць, табе лепей працаваць і атрымліваць грошы вялікшая часта за тыя, якія ты можаш атрымліваць пасля сваёй адукацыі. Зноў ж такі, калі ў цябе настолькі хуёвае матэрыяльнае становішча, што ты не можаш сабе дазволіць вучыцца і не працаваць, то лепей табе адукацыю не атрымліваць. Прынамсі вышэйшую адукацыю. Я зараз не кажу за адукацыю, там не ведаю, якімі-небудзь электрыкамі ці гідраўлікамі ці слесарамі, не. Я кажу пра вышэйшую адукацыю. Юрыдычную, біялагічную, медыцынскую, любую, якую толькі вам у галаву можа прыйсці. Адукацыя, значыць, не для вас. Зарабляйце грошы. Гэта тое, што я маю на ўвазе пад прынцыпова не працую. Вядома, калі я атрымаю адукацыю, я хацеў бы працаваць па сваім кірунку.
Але працаваць у жабцы ці яшчэ ў якой-небудзь хуйні я больш не хачу. Мне хапіла. Я на працягу году спецыяльна збіраю тыя рэшткі грошай, якія ў мяне застаюцца, пасля тратаў на базавыя нейкія патрэбы тыпу ежы, платы за жытло і так далей, за страхоўку. Я спецыяльна гэтыя рэшткі грошай збіраю, каб летам не працаваць, а займацца чымсьці больш цікавым. Вось. Навіщо працювати, якщо є дешеві мігранти з України? Калі ти українець, ти так само можеш сядзець не працаваць. То бок, ёсць спосабы, просто трэба ведаць. Трэба ведаць заканадаўства краіны, у якую ты едзеш, трэба ведаць яе сацыяльную палітыку. Не трэба працаваць у любой незразумелай сітуацыі. То бок, калі ты бачыш, што ў цябе ёсць вольны час, і ты такі, блядь, пайду на працу, пайду стаяць на касе, пайду на воску раз'язджаць па складзе і грузіць кілаграмы мяса, блядь, надрываць сваю спіну. Вось калі ты так мысліш, што ты гой, у цябе яшчэ потым падаходны падатак твой забяруць, у выніку ты атрымаеш кукіш у твар, блядь, і грошы, якія б ты атрымаў, калі проста дастаткова эфектыўна наёбаў сістэму. Ось. Почув типу ежи орнув. Я, конечно, не сачу за українськими новинами так пільна, але мне здавалося, що все ж таки у вас яшчэ ежа продаецца, што яе можна набыць. Ці ты не ведаю. Гэта дзіцё Донбасу. Карацей, не будьце гоямі, слухайце ТСК. Шукайце спосабы не працаваць і атрымліваць грошы. То бок, спачатку сядьце на сацыялку. Пакуль сядзіце на сацыялцы, атрымлівайце адукацыю або шукайце якія-небудзь іншыя інвестыцыі свайго часу. Навучыцеся рабіць штосьці вам цікавае, што па сутнасці будзе вашым хоббі. І я просто не лічу гэта працай, то бок калі вы з'яўляецеся якім-небудзь фатографам, то вы, блядь, не працуеце. Вы займаецеся па жыцці, вы зарабляеце грошы тым, што націскаеце на кнопачку, блядь, на сваім фотоапараце і потым на кнопачкі, калі рэдагуеце здымкі. Усё. Вы ў ідэальным палажэнні знаходзіцеся. З майго пункту гледжання, вы не працуеце. Прыдумляйце нешта такое сабе. Інвестуйце ў праекты такія доўгатэрміновыя, якія ў перспектыве пры мінімальных нейкіх высілках фізычных будуць прыносіць вам нармальныя грошы. А калі вы атрымліваеце адукацыю, то вы павінны ўкладацца ў сваю адукацыю. А не займацца там зборам, блядь, трускавак, нахуй, стаяннем на касе, пераварочваннем котлетаў для бургераў. Все по філософіі ТСК, ну, як бы так. Будьце сацыял-тутавістамі. То бок, калі ў краіне, у якой вы сабраліся працаваць, існуе падаходны падатак, а ў бальшыні краіны ў сучасных ён існуе, то вы, атрымліваецца, сабраліся, блядь, займацца дзейнасцю, якая караецца дзяржавай. То бок дзяржава накладае падатак, каб вы не працавалі. То бок, ну, блядь, ну эканамічны стымул ён такі. Нахуя мне працаваць, калі на працу накладзены, ну, вось на заробак з працы накладзены падатак. Ну, камон. Калі б дзяржава хацела, каб я працаваў, яна б гэты падатак знесла. Лягічна ўсё ж такі, ну, ты ствараеш эканамічныя стымулы для людзей, каб яны працавалі. Вось зніжаеш падаткі. Падаткі не зніжаюцца. Значыць, блядь, я не працую. Нядаўна, дарэчы, у Польшчы падпісалі, вось прэзідэнт унёс законапраект, і, здаецца, яго падпісалі ўжо, наколькі мне вядома, што калі ў тваёй сям'і 2 і больш дзіцяці, то ты не плоціш падаходны падатак. Вось гэта ахуенна. Вось гэта эканамічны стымул, які прымушае і працаваць, і мець дзяцей.
А у звычайнай сітуацыі, калі ты адзін хуй, які мусіць самога сябе пракарміць, ну, блядь, гэта не складана зрабіць. У Еўропе, у прынцыпе, складана памерці з голаду. Разумееце, ёсць такая рэч, як хрысціянская абшчына, ёсць такая рэч, як левацкія ўсялякія арганізацыі, якія кормяць бамжэй. Вы не памрэце з голаду. Адзежу таксама сабе знойдзеце. А што яшчэ трэба? Ну, жытло, за жытло заплаціць. Окей. Калі ты студэнт і можаш жыць у студэнцкім інтэрнаце, то ну, як бы гэта таксама нейкія мінімальныя там грошы. Большасць маіх аднагодак, якія працуюць, потым, блядь, велізарную частку гэтых грошай марнуюць на ўсялякія вандроўкі, на гэтыя, блядь, хайкінгі, каб паехаць, блядь, у горы кудысьці, ці на мора, яшчэ якую хуйню проста за 3-9 земляў, проста каб стрэс збавіць свой. У мяне стрэсу няма, і я не патрабую марнаваць грошы на тое, каб гэты самы стрэс зменшыць. Я ўжо не кажу там пра лекі нейкія, антыдэпрэсанты. Людзі, якія працуюць рэгулярна, шмат, яны, блядь, маглі б з такім жа самым поспехам проста сядзець на канапе і драчыць. І ў выніку яны б зарабілі столькі ж грошай, колькі яны зарабляюць, марнуючы велізарную колькасць грошай сваіх потым на лекі, на антыдэпрэсанты, на псіхатэрапеўтаў і гэтак далей, гэтак далей. Любіце сябе, паважайце сябе. Вот што я хочу вам сказаць. По свежих соцопытаниях у США 51% громадян likely voters, ну, которые хутчэй за ўсё пойдуць на выборы, да 40 гадоў сказалі, што яны бы хацелі бачыць прэзідэнтам сацыяліста ці сацыял-дэмакрата. Вось свет у апошнія гады вельмі так пахіснуўся ў левы бок. Што вы бачыце за гэтым? Чаму левыя ідэі пачалі быць зноў папулярнай і да чаго гэта можа? Пацаны, пачынаем стріміты. Ну, ты будзеш смяяцца, але мой стрімерскі праект, ён акурат з такіх філязофскіх палажэнняў і паўстаў. Так, хачу стріміць, не хачу працаваць. Усё лягічна. Будем один до одного на стрімы ходити. Ну так, як па Мэдысону, ведаеце. Ідэальны свет – гэта свет, у якім усе стрімеры, якія адзін адному данацяць. Можа правесці. Ну, па-першае, это важна, хто праводзіў гэтае сацыялагічнае пытанне. Амерыка падзелена зараз, і таму я гэтым апытаннем не веру. Тым больш, што яны... Пытанні заўсёды паказваюць паліткарэктную пазіцыю ў грамадстве. Супярэчліва пастаянна мяняецца. Я бачу сітуацыю на сённяшні дзень. Это даволі моцную большую падтрымку палітыкі Трампа. Я бачу эфектыўнасць і бачу, як паводзяць сябе тыя людзі, якія іменуюць сябе дэмакратамі. Таму я не хочу спасылацца на іхныя даследаванні. Адзінае, што я вам магу запярэчыць, што ў апошні час, это не ў апошні час. Да левацтва Еўропа, Амерыка хіснулася яшчэ раней. А працаваць будуць роботы і нейрасеткі. Не, працаваць будуць гоі. Просто не будьце гоямі. А вось палітыка Трампа – это реакцыя на вот гэтае левацтва. Думаю, што гэтае левацтва і еўрапейскае, і амерыканскае, яно звязана з агульным крызісам дэмакратыі. Дэмакратыя не можа быць вечна. Это такая сістэма, якая прыводзіць да крызісу, да развалу дзяржавы, для развалу грамадства. Это рэчы элементарныя, класічныя. Іншая справа, што эту справу можна запаволіць адпаведным законамі, адпаведнымі ўзроўнямі, ўсё это можна.
Вот. І тое, што мы бачым, паўтараю, Цікава, якімі законамі Зянон Пазняк сабраўся абмяжоўваць лявацтва. в Амерыцы, гэта якраз спроба прадухіліць, прадухіліць вось гэтую катастрофу левацкую, якая ўрэшце рэшт пры Ну, я не трампіст, я Трампа разглядаю як просто такога, ведаеце, фронтмена сучаснага правага павароту, так званага, просто людзей усялякага, так бы мовіць, рознага ўзроўню ебанутасці, якія просто пакрыўдзіліся на ўрады левакоў і вырашылі рабіць усё як левакі, толькі наадварот. Я ў гэтым не бачу ані інтэлекту, ані дальнабачнасці. У тым ліку гэта можна заўважыць па палітыцы Трампа. Я не асабліва сачу зараз за тым, што адбываецца ва ўнутранай палітыцы саміх ЗША, але па знешняй палітыцы правал на правале. Вось, то бок, будучы прэзідэнтам дзяржавы гегемону, пасмоктваць пыне, ягоную маленечкую пынявую залупу, гэта досыць спецыфічны выбар геапалітычны. Вось. Хаця за беларускіх палітвязняў вызваленых можна сказаць дзякуй. У гэтым сэнсе асабліва не прычэпішся. Вось. Па знешняй палітыцы і іншай, што не тычыцца Беларусі, гэта поўны крэп, правал. Гэта той палітычны кірунак зараз, праз які нават людзі, якія асцярожна, вельмі скептычна ставяцца да левых радыкалаў, будуць больш схільныя прагаласаваць за умоўных сацдэмаў, чым за трампістаў, таму што проста трампісты гэта збольшага вар'яты усялякі. Проста людзі, у якіх ёсць нейкая ідэя фікс, хтосьці ненавідзіць габрэяў, хтосьці ненавідзіць жанчын, хтосьці ненавідзіць заможных людзей, хтосьці, не ведаю, наадварот ненавідзіць бедных людзей, хтосьці ненавідзіць імігрантаў, хтосьці ненавідзіць проста ўсіх адразу. І на гэтым будуецца ідэалогія правага павароту сучаснага. Там няма інтэлекту, там няма каштоўнасцяў, там ёсць толькі сітуатыўная крыўда на левакоў, якія забралі ў цябе выбары, перамогу на выбарах, якія цябе намагаліся засудзіць, якія цябе банілі у соцсетках, і ты вось вырашыў адпомсціць ім сваімі ахуительнымі законапраектамі. Потым проста, калі правыя не прааналізуюць другі тэрмін Трампа, не зладзіць такую самарэфлексію на тэму таго, што было зроблена ўсё ж такі не так, левыя будуць кіраваць наступныя два тэрміны без варыянтаў. Адзіная прычына, па якой левыя могуць не зрабіцца, не ўвайсці ва ўрад, скажам, у наступным тэрміне, гэта ебанутасць саміх левакоў. То бок мы бачым проста змаганне адной групы ебанутых людзей з іншай групы ебанутых людзей. Можна, канешне, дохуя нейкімі лагоднымі словамі абдарваць таго ж самага Трампа, таму што лепей вар'яцтва правацкае, чым вар'яцтва левацкае. Але мне ўсё ж такі хацелася б нейкай канструктыўнай крытыкі справа таго, што адбываецца зараз. Іначай, людзі проста не будуць сабе справы аддаваць у тым, што яны ёбнутыя, праводзяць ёбнутую палітыку. Што падсмоктваючы рашцы, напрыклад, ты не адарвеш яе ад Кітаю. Ты проста дапаможаш, Кітаю і дапаможаш рашцы, усё існаванне каторай накіраванае на тое, каб знішчыць твою краіну, каб знішчыць твою гегемонію, каб ты засяродзіўся на сваіх справах
а фактычна проста выйшаў з усіх знешніх рынкаў і пакінуў свае ўплывы ў іншых краінах, каб туды ўвайшла Рашка і Кітай. Я не люблю левакоў. У мяне ультраправыя погляды. У прынцыпе, увесь рэспубліканскі варушняк гэта такія ж самыя левакі, як і дэмакратскі варушняк. Проста дэмакраты гэта ўжо адкрытыя камуністы, а рэспубліканцы гэта такія класычныя лібералы, якія рухаюцца таксама паступова ў бок левалібералізму, у бок сацдэму. Яны ўжо сацдэму, яны рухаюцца далей яшчэ больш улева. Я хуйню сказаў пра класычных лібералаў, ніякія гэта, блядь, не класычныя лібералы. Калі б не тыя прынцыпы, на якіх былі заснаваны Злучаныя Штаты Амерыкі, на прынцыпах класычнага лібералізму, калі б не гэтыя прынцыпы, то гэтыя людзі, яны проста стварылі са Злучаных Штатаў якую-небудзь танную пародую на Трэці рэйх. Вось і ўсё. Так, лявацтва пачалося пасля рэвалюцыі ў Францыі, ёсць такое. Хаця, яно не толькі пачалося пасля рэвалюцыі ў Францыі. Хрысціянства ўсё ж такі шмат тысяч год, а да хрысціянства былі іншыя пакрыўджаныя са сваімі ўласнымі ідэямі, як трэба свет збудаваць. Там левацтва, яно зашытае проста ў чалавечую прыроду, як і правацтва, зрэшты. Яно не пачыналася, яно і не скончыцца ніколі. Таму што мы прыматы. У Францыі, прабачце, я ненавіджу людзей, я ўсіх люблю. Цудоўна. Прывядзе да тэрору, прывядзе да таго, чаго мы бачылі ўжо в Савецкім Саюзе, у Кітаі, там і ўсім. Вот. Ну, вот такая сітуацыя. Ёсць верагоднасць, што да гэтага дойдзе менавіта праз рэакцыю на хуйню, якую робяць правыя. То бок яны зробяць настолькі крынжовую хуйню, што людзі хіснуцца ўлева зноў і не змогуць выйсці з гэтага кірунку, таму што левакі просто выйдуць на новы віток гэтай спіралі закручвання гаек і павелічэння цэнтралізацыі, узмацнення федэральных інстытутаў у тым жа США. Я ўжо не кажу аб тым, што правы паварот у Еўропе, напрыклад, гэта проста прапуцінская хуйня пагалоўна, там нават правага нічога няма. Адзіная правая рэч – гэта антымігранцкая палітыка. Па пытаннях эканомікі, па пытаннях унутранай палітыкі, пытаннях культуры, пытаннях вайсковых, гэта ўсё левакі. Вось як гэта АФД нямецкая. Наш просто левакі, блядь. Просто левакі, якім не падабаюцца мігранты. Ахуенно. Ну тады партыя разам, блядь, гэтага потэнжнага дунчыка у Польшчы, гэта таксама правы паварот да хуя. Гэта такая думка, што там кожны гаворыць сваё, ўсё нічого падобнага. Амерыка вельмі кансалідаваная нацыя. Вось беларусы, на жаль, не такія кансалідаваныя зараз. Я бачу, што беларусы раз'яднаны зараз як ніколі ў жыцці. Вось прыклад. Ёсць такая вялікая суполка на Фейсбуку, называецца «Беларусы ў ЗША разам лягчэй». Там 25 000 чалавек сядзіць. І кожны дзень я ў гэтай суполцы бачу такую невялікую грамадзянскую вайну паміж беларусамі, якія жывуць у ЗША. По прынцыпу дэмакраты супраць рэспубліканцаў. То бок гэтыя людзі, яны ўсе ўжо ў адзін момант былі аб'яднаны тым, што яны супраць Лукашэнкі, тым, што яны з'ехалі з Беларусі, тым, што яны прыехалі ў ЗША, але зараз яны гатовы адзін аднаго пазабіваць толькі па прыналежнасці ты за дэмакратаў ці ты за рэспубліканцаў. Што зрабіць, як беларусаў аб'яднаць? Бо беларусы зараз дзеляцца і Пазняк versus Ціхановская, і Трамп versus дэмакраты, і яшчэ versus хтосьці. Яны заўсёды знойдуць, як
пасварыцца паміж сябе ў гэтым. Так, менавіта таму не павінна быць ніякага агульнага выбарчага права. Вось. Таму што палітычных партыяў у прынцыпе не павінна існаваць. Павінен існаваць проста сойм, які выражае інтарэсы шляхты. І ўсё. Нічога акрамя гэтага. То бок, у прынцыпе, наяўнасць партыяў, то бок партыі яны могуць быць сітуатыўныя. Яны могуць быць сітуатыўныя. Напрыклад, ёсць партыя, якая лічыць, што трэба напасть на гэтую краіну, а ёсць партыя, якая лічыць, што трэба на іншую краіну напасці. Або партыя лічыць адна, што трэба падпісаць нейкую мірную дамову, а іншая партыя лічыць, што трэба, напрыклад, не падпісваць мірную дамову, а санкцыі накласці на кагосьці. То бок, тыя рэчы, якімі, у прынцыпе, федэральны ўрад павінен займацца, вайна і дыпламатыя. Партыі могуць быць толькі сітуатыўныя, таму што калі ў нас ёсць партыя, гэта значыць, што ў нас ёсць ідэалогія партыйная, а ідэалогія гэта ўжо левацтва. Гэта ўжо рэч, якая будзе краіну проста пажыраць знутры. У краіне, у якой няма палітычных партыяў, людзі проста вырашаюць усе пытанні на месцы, займаюцца асацыяцыяй з людзьмі, якія ім падабаюцца, у тым ліку па каштоўнасцях, і не адбываецца праблема такога маштабу, таму што, уласна кажучы, федэральнае такое найвышэйшае фармаванне дзяржаўнае, будь то сойм, будь то, не ведаю, урад прэзідэнта, кабінет прэзідэнта, ён не адказвае за пытанні тыпу абортаў, тыпу свабоды слова нават, яшчэ якой-небудзь хуйні, такой прыватнай, тое, што тычыцца прыватнага жыцця людзей, шлюбаў аднаполых і так далей. Гэта ўсё павінна вырашацца лякальна. І калі гэта будзе вырашацца лякальна, калі 51% насельніцтва не будзе дыктаваць іншым 49%, як яны павінны жыць, адразу проста знікне аснова спрэчкі. Няма пра што спрачацца. Вы жывеце так, мы жывём так. Просто мы жывем асобна, нават у рамках адной краіны. Мы можам жыць асобна, працаваць на нейкі агульны праект, умоўна кажучы, які нам дазваляе проста мець такі ўзровень свабоды. Вось мы працуем фактычна на нашу армію, каб яна нас бараніла ад усялякіх барбараў. І ўсё. Гэта вось пытанне, па якім мы згодныя, па ўсіх іншых пытаннях мы можам не пагаджацца. І похуй, таму што мы валодаем правам абмежаваць, так бы мовіць, мы валодаем правам стварыць межы. Нават у рамках адной дзяржавы мы валодаем уладай стварыць межы. Таксама як чалавек мае права, купіўшы дом, кавалак зямлі, набыўшы прыватную ўласнасць, ёй распараджацца, таму што гэта цяпер ягонае. Ён стварыў гэтыя межы, набыўшы нейкую маёмасць. Так жа сама ён павінен мець права стварыць такія межы з дапамогай палітычных інстытутаў, то бок усялякіх законаў на ўзроўні муніцыпалітэту, на ўзроўнях улады места, на ўзроўні улады павету, ваяводства і так далей. Галоўным чынам на ўзроўні проста муніцыпалітэту, улады канкрэтнага населенага пункта, у якім ты знаходзішся. Вядома, што дэмакраты, што рэспубліканцы, яны не гатовыя пагадзіцца нават у такой краіне, як ЗША, з тым, што, напрыклад, што там такога, што ім не падабалася. Допустим, окей, гэтая праблема для ЗША не актуальная, для Польшчы актуальная, скажам, што правыя, што левыя ніколі не пагодзяцца з тым, што пытанне абортаў павінна быць пакінутае на вырашэнне ўласна людзей.
якія хочуць гэты аборт здзейсніць, там што правыя яны хрысціяне, блядь, яны лічаць, што забіццё чалавека заўсёды хуёва, а левыя яны лічаць, што ім хтосьці павінен заплаціць, блядь, за іх на аборт. То бок яны ў прынцыпе згодныя спусціць гэта ўніз, але ім за гэта павінен хтосьці заплаціць. Ну, адпаведна, проста людзі грызуцца за тое, каб выкарыстоўваць рэпрэсіўны механізм дзяржавы. Яны будуць срацца без конца. В этом социуме. Моя рекомендация не вырашать чужие проблемы. Чужие свои проблемы вырашить сами. Вырашайте свои проблемы. А гэтыя праблемы, яны тыповыя насамрэч і для беларусаў. Таму што ў беларусаў, сярод беларусаў ёсць людзі з рознымі каштоўнасцямі, адпаведна, яны будуць срацца. Таму што рознага кшталту палітычныя авантурысты спрабуюць зрабіць уражанне, што беларусы гэта нейкі адзіны палітычны фронт, іх усіх цікавіць прыкладна адно і тое ж, што проста не адпавядае рэчаіснасці. Адныя хочуць свабоды слова, іншыя хочуць закону, які ахоўваў бы людзей ад хейт-спічу. Вось як ты іх пагодзіш паміж сабой-то? Ну ніяк. І гэта не проста нейкія чужыя праблемы. Беларусы часта жывуць у грамадствах, у якіх гэтыя самыя палітычныя канфлікты існуюць. Таму што калі мы арыентуемся на праблемы, якія ў Беларусі, у самой Беларусі, у Беларусі існуюць, з людзьмі, якія засталіся ў краіне, у РБ, там, блядь, праблемаў няма. Проста у людзей ім нармальна жывецца, ім похуй на ўсе гэтыя вашыя спрэчкі. Рэспубліканцы, дэмакраты. Да похуй, блядь, ад'ебіцеся. Нам и так норм. Мы за статус-кво. Идите нахуй. Так, три разы павярнуць направо, гэта тое ж самае, што один раз павярнуць налево, думаеце. Угу. Пол Кліноўскага супраць Полка Кліноўскага. Бачыў, там выдавецтва Гутенберг нядаўна выпусціла Лаўкрафта па-беларуску. А яны, па-моему, перакладаюць толькі усялякія каротенькія такія апавяданні. Таму, як бы... Ну і хутчэй за ўсё велізарную частку з таго я ўжо сам чытаў. Таму, як бы... Самі разумееце. Уже не цікаво будет. Я правильно понимаю, что, исходя из сказанного, тебе более симпатична политика США изоляционизма? Не, я аккурат супраць изоляционизму США, потому что, калі США адмовіцца ад сваіх уплываў па ўсім свеце, то на месца гэтых уплываў прыйдуць уплывы Рашкі і Китаю. Еўропа ніякіх уласных уплываў не мае абсалютна і не будзе мець, таму што Еўропы не існуе. Еўразвяз гэта нават не дзяржава. У яе няма арміі, што азначае, што гэта не дзяржава. Гэта проста нейкая хуйня крынжовая, якая прымушае людзей выконваць нейкія законы, рэгуляцыі проста пад пагрозай таго, што Нямецчына пакрыўдзіцца і накладзе якія-небудзь фінансавыя абмежаванні для той жа Польшчы. Але рэальнай пагрозы гэта не нясе. Гэта не краіна, то бок можна было б сказаць, што НАТО выконвае ролю такой арміі Еўропы, але НАТО гэта амерыканская армія. Камон. Калі амерыканцы выведуць свае войскі з еўрапейскага кантыненту, то ад Еўропы проста нічога не застанецца. Я супраць изоляцыянізму. Я кажу, дзяржава агулам вось чым павінны займацца людзі па тыпу Трампа. Я разумею, што гэта гучыць забаўна зараз пасля майго спічу пра хуёвую замежную палітыку Трампа, але Трампа проста абралі на выбарах. Тут нічога не зробіш. Нават пры тым, што ў ЗША не дэмакратыя, ўсё роўна гэта быў пэўны плебісцыт праведзены у ЗША, абралі Трампа, але ў прынцыпе людзі па тыпу Трампа павінны займацца толькі пытаннямі вайны і пытаннямі замежнай дыпламатыі. Усё.
А калі ў нас дзейнічае нейкі праект ізаляцыянізму ЗША, то чым займаецца дзяржава? Дзяржава займаецца бясконцым закручваннем гаек ва ўласным грамадстве. Таму што вайной мы не займаемся, таму што гэта не наша вайна. Дыпламатыяй мы не займаемся, таму што нам трэба засяродзіцца на ўласных праблемах. А ўласныя праблемы ў нас гэта, вось скажем, hate speech. Давайте забаронім крыўдзіць Ісуса. Ведаеце, калі у людзей з вялікай уладай з'яўляецца шмат вольнага часу, яны вар'яцеюць, пачынаюць рабіць хуйню. І на мой погляд, лепей хай яны робяць хуйню ў замежнай палітыцы, чым у сябе дома. Ведаеце, ізаляцыянізм, палітыка ізаляцыянізму гэта палітыка, якая мне нагадвае такі мысленны эксперымент. Вось уявіце сабе, што вы ніколі не выходзіце з дому, не кантактуеце з людзьмі, ніяк на іх не ўплываеце, проста сачуеце. Дзень, тыдзень, месяц, год, дзесяцігоддзе. І ўсё, што ёсць у вашым пакоі, у вас ёсць камп'ютарныя гульні, у вас ёсць тэлебачанне, у вас ёсць кніжкі, у прынцыпе, розныя усялякія рэчы, якія могуць прыносіць вам задавальненне, могуць быць для вас цікавымі, розныя артефакты, якія могуць вам паведаць аб тым, што адбываецца ў знешнім свеце. Але вы не можете выйсці са свайго дому, са сваёй кватэры, і у вас на сцяне вісіць велізарнае ружжо. Вось калі вы недастаткова жыццелюбівы чалавек, вы рана ці позна проста заастрэліцеся нахуй. Нават калі вы дагэтуль былі жыццелюбівым чалавекам, жыццё ў ізаляцыі уплывае на псіхіку. Вы пачнеце капацца ў сабе, пачнеце заёбвацца, узненавідзіце самога сябе і проста нахуй заастрэліцеся. Калі ЗША ізалюецца ва ўласнай краіне, і гэта тычыцца не толькі ЗША. Проста калі ЗША ізалюецца, гэта яшчэ ўсяму свету будзе пізда. Але любая краіна, калі яна самаізалюецца, то яна проста накіруе волю палітычную ўнутры сябе, наробіць крынжу, разваліць краіну, адбудзецца некалькі грамадзянскіх войнаў, і дзяржава, прававыя інстытуты, якія трымалі твою краіну некалькі стагоддзяў на плаву, проста знікнуць. Вось. Коли Білорусь стане над державою, Білорусі не існує ўжо ўсё. Гэта ўяўляць не трэба. Магу сабе ўявіць, што табе гэтага ўяўляць не трэба. Пасля стрыму з хелікоптарам многа людзей на канал прыйшло. Да не вельмі. Вось, які зараз онлайн у нас? 7 чалавек. Колькі было, столькі і засталося, ў прынцыпе. Ось. Слухайце, нам трэба ўжо на сёння скончыць. Давайте я тайм-коды запишу. 30:42. Даглядзім ужо ў наступны раз. Блять. Что это за кринж? Да ёб твою мать, блядь. Сука, блядь, ну что за кал? Сука, блядь. Припизнутое говно, блядь. 30:42. Так, и до конца будет. Что вам сказать яшчэ? У меня язык уже заплетается. Дзякуй усім, хто данаціў сёння, дзякуй, хто пісаў паведамленне. Подписывайтесь, хто яшчэ не падпісаны на канал, на ютубе, на твічы.
у Тэлеграме, далучайцеся да серваку ў Дыскордзе. Можете на інсту мою падпісацца. Сёння, у прынцыпе, ведаеце, такі задумлівы, дэпрэсійны трошкі стрым атрымаўся. Ну, што паробіш? Такое жыццё. Я пайду адпачываць. У мяне зараз была, ведаеце, ідэя, каб запусціць Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth на стрыме і проста яшчэ пару гадзін пасядзець пагуляцца. Таму што, хутчэй за ўсё, я таксама... Я гэта ў любым выпадку зараз бы зрабіў. Вырашыў панастальгіраваць. Але... Магчыма, вам гэта не цікава. Таму я проста пайду адпачываць. Добра, давайте тады усім дабранач. Сустрэнемся з вами ў суботу. У нас будзе стрым з беларусіянай і правым кутом пра фільмы «Сіні маргінез». Абмяркоўваем нешта Карпентера. Абмяркоўваем No Country for Old Men. Абмяркоўваем Sinners 25-го году. Давайте. До побачення. Музыку ставить не буду.